об одним, где таты з матулью усміхаються, де наші утульні посоромить нас. І так нечакано сярод простих розмов отчуешь, что правильно, правильно. Мы вышли на улицу, и кожный з нас не ведаў, куди йти, напевно, праз, як дзіно згубіліся, але ж хтось уздымісся. Мы вышли на улицу, знянацку так. Мы вышли на улицу, и кожный з нас не ведаў, куди йти, напевно, праз, як дзіно згубіліся, але ж хтось уздымісся. Мы вышли на улицу, знянацку так. Кожний з нас не ведаў, куди йти, напевно, праз, адзіно згубіліся, але ж хтось уздымісся. Мы вышли на вулицу, вулицу, вулицу. Мы вышли на вулицу, і кожний з нас не ведаў, куди йти, напевно, праз, адзіно згубіліся, але ж хтось уздымісся. Што вядзе далей, як думкі за каваю жыць і не сталець, як сэрца пазычыць і не забіраць. Я ведаю правілы, правілы. White monkey flow, white monkey flow, white monkey flow, white monkey flow. Калі чуєш гэты мюзик, тады разом з нами гоу. Мы покажем тебе, хлопче, як тусуе наш район. На зранку было 11, зараз больш за мільён. Карацей кажучы, ну чтоб ты понимал, гэта Беларусь, йоу, ацэні запал. Почитала мантру, стала базану, почитала мантру, стала базану, почитала мантру, стала базану. Дівчиночки до ночі карагодяться, квіточки збирають, у косоньки плетають. На гори дівчиночки водять карагодики, квіточки збирають і пісеньки співають. Почитала мантру, стала базану, почитала мантру, стала базану, почитала мантру, стала базану. Розширяй свою прану. Почитала мантру, стала базану, почитала мантру, стала базану, почитала мантру, стала базану. Розширяй свою прану. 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 Фарби вітри я малюю, бачу душу у огню. Перший лиш шматлітній камінь, маю сенс, його ловлю. Але бачу, ти не кеміш, ти звіраєш з-під лбу. Розтлумачу тобі, хлопець, я дикарка, так живу. Танець ми не зрозумієш, бо в натовпі я одна. Кожний рух ми розняволять, а у співах глибиня. А ти, друже, не соромся, ти подлеєш, що бухла. І тоді всі зрозумієш, що дикунка тут не я. На гори дівчиночки до ночі карагодяться,
васану, почитала мантру, стала васану, почитала мантру, стала васану, расширяю свою прану. Расширяю свою прану. Расширяю свою прану. Расширяю свою прану. Трохи під Білорусью. Добра, нешта я неяк пракрастыную пачатак, просто нікога ў чаце няма, і я ў такія моманты саромеюся вылазіць і ўвогуле нешта казаць, але я просто спадзяюся, што тут не адна сяджу, іначе, канешне, крынж. Вось, я, канешне, спазнілася, я прыйшла тут сюды значна пазней, чым абяцала, таму што са мной, як заўсёды, не кааперуе кампухтар, я не ведаю, чаму гэтым разам. Я, карацей, сёння планавала ўзяць і пагуляць у Sims 2, а ён, халера, не запускаецца нармальна. І я ўжо і пераўсталявала, і комп перазагружала, і, карацей, я просто зараз запусціла ўжо стрым, таму што ўжо спазнілася. Будзем спрабаваць на месцы нешта рабіць. Вось. Ой, арэгана, вітанкі. Ну ўсё, арэгана ёсць, нармальна, можна стрыміць, а там як ужо пойдзе. Давайте твар свой покажу, і сюды покажу, і туды покажу. Вось, я сёння знову стрымлю на дзве платформы, я не ведаю. Шчыра кажучы, мне зараз TikTok агулам не падабаецца. Што там і як там? Як ён працуе як платформа? Не ведаю, я вырашыла даць яму яшчэ адну спробу. Адзін раз паспрабаваць, але я, шчыра кажучы, нават і не ведаю такое. Ён вельмі выпендрываецца, шчыра кажучы, кшталту. Ён паводзіць сябе, і TikTok як платформа, і ягоная праграма, так нібыта яны самыя тут важныя. Не важныя. Не настолькі вы мне і важныя. Ок, да. Не ведаю. Мне нейкае адторгненне ідзе, нягледзячы на тое, што я вельмі хацела паспрабаваць пастрыміць на TikToku, але, блін, як мяне адторгвае тое, як тут усё зроблена, гэта проста капздец. Мабыць, я проста бабка старая, якая ўжо прызвычаілася да свайго твіча і не хоча больш нічога рабіць і нічога вывучаць, але, магчыма, проста рэальна, як платформа, такое мэ. Як ваша справа? Я бачу, там Па-Азерскі на імгненне ў TikToku зайшоў. Вітаю, Па-Азерскі. І як твоя справа, арэгана? Пакуль я буду зараз запускаць Sims, намагацца. Гэта капец, канешне. Задзяўбалася. Ой, я разумею. Вось, я тут з табой. Я таксама задзяўбалася. Ты на працы ці па жыцці? Я вось на працы нешта. Я знову не выспалася, знову ніякая, карацей. Добра, што выходны заўтра хаця б адпачну. Пэўна, трэба будзе заўтра дапрацаваць тое, што не паспела сёння. А божухна, спачуваю, капец. Блін, яшчэ і выходны марнаваць. Жесть. Спадзяюся, што мой не будзе трэба. Было б непагана. О, я незадаволена, мне не падабаецца. Ну што, давайте я буду спрабаваць запускаць сімсы. Я не ведаю, як яны зараз запусцяцца, як яны будуць адлюстроўвацца. Ну, паспрабуйма. Калі не атрымаецца, то будзем займацца чымсьці іншым. Проста я падумала, што ў Sims 2, у прынцыпе, збольшага можна карыстацца толькі мышкай, а я ўжо так сумую бясконца па нармальных, просто па гульнях такіх нармальных.
каб пагуляць. Я б Sims 4 пастрыміла, але я не ўпэўненая, што мой кампухтар нармальна пацягне і Sims 4, і гэты твічоўскі лайв-студія, які жрэ проста неймаверную колькасць рэсурсаў. Жесть. Ну вось апошні раз, калі я яго запускала, ён запусціўся. Маю на ўвазе Sims. Зараз чагосьці не запускаецца. Але мы ўсё адно паспрабуем. Нешта там фурышць. Я нават музыку выключыла, каб яму было не так цяжка. О! Так, ён запусціўся і не запусціўся адначасова. Але я ўжо была на гэтым месцы, я зараз яшчэ паспрабую. Так. Давайте зробім адразу. Вось так. Я адразу буду дэманстраваць экран, а там разбярэмся. І гэта сюды. Угу. Во. Запустим ад імя адміна. Гэта адзін раз, калі ў мяне спрацавала. Чамусьці, я не ведаю, што стала, але чамусьці цяпер праз лаунчер Electronic Arts ён не запускаецца. Ён, вось, я змагла яго запусціць толькі праз уласна файл. Ну, калі што, прыдумаем яшчэ чым заняцца. Мы будзем знову гуляць у тую гульню, дзе трэба здагадвацца, што там за гульня. Мне спадабалася мінулым разам. Было весела. Не па-зерскі. О, я бачу, яно вось у куточку. А нават і не ў куточку, яно проста не запусцілася. Халера цябе дзяры. Ты ж запусціўся, вось перад стрымом, перад самым паспрабавала. Ой, давайте яшчэ раз паспрабуем. Чыста, каб я ведала для сябе, што я паспрабавала. Я зрабіла ўсё, што я магла ў дадзенай сітуацыі. Вось запусціўся ён, халера, перад тым, як я запусціла стрым. Я падумала, вось, нарэшце ў мяне атрымалася. Пасля 20 хвілін спробаў. Угу. Давай, паказвай мае дырэкторыі. Давай. Дырэкторыя стрым. Ну, і што ты будзеш? Ну, сядзім-пярдзім. Ой, хацела б, вось я праз гэты тик-ток натхнілася запусціць Sims 2, але ж бачыш, не хоча запускацца. Вось хорарны момант. Ну, карацей, не будзе у нас сёння хорара. То бок Sims 2 не хоча ён, халера. Супраціўляецца. Вельмі прыкра. Ой, што будзем рабіць? У мяне ёсць запасны план, мы можам пастрыміць. Што вы думаеце наконт той гульні, дзе нам трэба здагадвацца, што за гульня? Вось. Гэта першае. Другі варыянт. Гэта пагуляць у гульню. Ну, кшталту, я буду запускаць розныя гульні, а вы па музыцы будзеце павінны здагадацца, што за гульню я запусціла. Гэты варыянт таксама мне падабаецца. Вось, у нас такі вось метагейм тады будзе. Што вам падабаецца больш? Ужо загатоўленая, прыгатоўленая гульня, ці калі я буду зараз па сваёй бібліятэцы ганяць, госціць і запускаць вам усялякае. Мне, шчыра кажучы, другі варыянт больш падабаецца, але я не ведаю, ці атрымаецца яго нармальна рэалізаваць. Там трэба Headhammer і Angry Rally для ўгадайкі. Гэта праўда. Яны у нас, ну, амаль, што самае. Больш падабаюцца дранікі. І хорары. Ну, слухай, хорараў у мяне проста няма.
Ой. Некий неудалый день, короче, все. Зараз я погляджу, что у меня есть, а что можно погулять. Ой. Ёсць яшчэ насамрэч гульня, у якую я пагуляла зараз. Але не, насамрэч шмат гульняў я хочу пагуляць. Я ўжо так засумавала па розных гульнях. Немагчыма. Вось. Але на ўсе гульні трэба 2 рукі. На ўсё, што я хочу пагуляць, трэба 2 рукі. І вось як? Што? Як жыць? Ой. А, Геагесер? Ну, можна ў Геагесер, дарэчы, пагуляць. Таксама варыянт. Але там трэба будзе знову прэміум купляць. У мяне ж яго зараз няма. О, я ўспомніла класную гульню. Усё, гаспадарства. Я яе прайшла, але я буду не супраць пагуляць. Давайте зараз я яе сабе усталюю. Яна не шмат важыць. Ой, всё. Гуляй з геймпадам. Не-не-не-не-не. Не, на геймпаде таксама не атрымаецца, ўжо спрабавала. Мне просто, бач, я не магу схапіцца з гэтымі пальцамі. Я магу зняць, канешне, гэту штуку, але я намагаюся яе знімаць не так вельмі, не так шмат часу падчас дня. Толькі калі вось рэальна лепш без яе, калі я, напрыклад, умыцца хачу. Карацей, мне вельмі нязручна трымаць геймпад. Дарэчы, вітанкі, гэта Хампер. Все, я знайшла класную гульню, я зараз запущу стрим у ТикТоку, тому что ТикТок, ось такая шляхетная курва-платформа, что не дазваляе змяніць катэгорыю. Калі ты мяняеш, ну, карацей, калі ты запусціў стрим, ужо ўсё. Гэта значыцца, што ты нібыта мусіш вырашыць, што ты гуляеш толькі ў адну пэўную гульню, што для мяне не варыянт, канешне. Ой. Зараз змяню катэгорыю на Твічы. Перазапускаю стрим у ТикТоку. Божухна. А чаго у мяне музыка выключылася? Ясно. Яна просто пераключылася. Лятучыя коткі. А, гэта не пра котак гульня, дарэчы. Яна пра, карацей, анпакінг. Я не ведаю, ці вы гулялі ў гэтую гульню, ці чулі, але гэта сімулятар раскладання рэчаў пасля пераезду. Насамрэч вельмі утульная, божухна. І файная. А, ты пра эмоткі. Ясна. Карацей, вельмі класная гульня. Давайте. Тут яшчэ, дарэчы, няма ўсіх гульняў у катэгорыях, то бок Sims 2 не было, лол. Карацей, ну, такое, вельмі дзіўная платформа. Гэта вельмі яшчэ слаба сказана. Давайте, запускаю гульню. Нарэшце, мы ў нешта пагуляем. Так. Спадзяюся, пачакайце. Прабачце, зараз будзе знову я. Я не перанесла TikTok Live Studio на іншы манітор, каб я хаця б магла убачыць, што адбываецца. Ага, нормально. Цяпер всё. Ужо трэба 3 маніторы, халера.
Ну, слухай, просто самае дзіўнае, што Sims проста катэгорыя The Sims ёсць, то бок нібыта першая частка. Sims 4 ёсць, а Sims 2 і Sims 3 няма. Ну, то бок, відаць, катэгорыя The Sims гэта для тых, хто не ведае, што The Sims 4 гэта чацвёртая частка. Ну, карацей, дзіўна. О, всё, мы пачынаем. Давайте, у нас гэта будзе багема. У нас будзе, карацей, гэта дужа утульная, мілая гульня, таму мы зараз з вами чыста пачылім. Вось, мне вельмі падабаецца ў гэтай гульні, што тут увесь дызайн, карацей, візуальны дызайн, он вельмі наратыўна арыентаваны, то бок менавіта праз тое, якія мы прадметы, рэчы раскладаем, дзе яны знаходзяцца, можна вось зразумець гісторыю. Уся гісторыя, яна перадаецца праз прадметы і праз акружэнне. Таму вось, у нас кніжачка. Забаўку можна сюды пакласці. Так, ну, карацей, будзем чылі, таму што гэта гульня, яна чыста пра чыл. І тут рэальна гуляеш чыста мышкай, што мяне задавальняе. Так, ага. Поні. О, тамагочы, гэта сюды. Не гуляла. Кніжачкі ёсць, мусіць быць. А, ну так, я на кніжачкі месца не пакінула. Добра, разбярэмся зараз. О, бумбокс, найс. Гэта касетачкі. Кніжкі. Поехали. Книжки. Ось сюди. Все, минус скринка. Идем далее. Так, у нас мячик. А, до рэчы, у нас же тут яшчэ месца ёсць. У нас ёсць дзённічак, яго можна пакласці пад падушку. Так, у нас мелкі. Ага. Мы любім маляваць, карацей. О, грошыкі. Вітанкі. О, гэта у нас альбом для фотаздымкаў. Ой, хтось далучыўся. Machine of Hate. Машына хейту? Вітаю у каціным клубе. Спадзяюся, табе тут спадабаецца, але мы тут збольшага утульнічаем, а не хейтім. Мне падабаецца тут столькі всялякіх, ведаеце, ностальгічных прадметаў для міленіалаў. Кшталт у мяне тут, бачыце, ёсць тамагочы, касетачкі, альбом для фотаздымкаў. Вітанкі. О, месца скончылася. Ой, упс. Трэба трошки нас пераставіць. Так. О, яшчэ цмок. Так, ой, о. Так. Гэта сюды. Яшчэ кніжка. А, вы ж не бачыце. Вось кніжкі дзе. Спадзяюся, вы бачылі. О! Геймбой!
як я сабе вітанкі, як я сабе хацела геймбой, ну кшталту добра. Я ў дзяцінстве не ведала, што гэта геймбой, я ведала, што гэта тэтрыс. Ну просто тэтрысы вось гэта, яны ж выглядаюць як геймбоі. Як я сабе хацела беленькі прыгожанькі тэтрыс. А, сапраўды котка, я нават не заўважыла. Котка! Мя. Так. Полароид. Некая багатая дзяўчынка, слухайце, ўсё яе. І кніжкі, і забаўкі, і полароид. Так, вось бачыце, зараз чырвоненькім адзначаныя рэчы, якія знаходзяцца не на сваіх месцах. То бок, гэтую функцыю, ну, калі па праўдзе, можна адключыць і проста раскладаць усюды ўсё, куды захочацца, але так больш прышпільна. Усё ставіць на свае месцы. Котка. Уся гульня зараз нагадвае маю сартыроўку масіву і спісаў праграмавання. Паўсюль праца. Так, у нас нажнічкі сюды. Гульня сюды ідзе. Сцірка сюды. Ось яшчэ адна кніжка. А не, ось так правильно. Не, ну вось гэта мы правильно поклали. О! Ліхтарик можна сюди. Хі-хех. Не, не тое месце. Ну, добре. О! Бачыце, тут у мяне зорачка з'явілася, гэта значыцца, што я ўсе рэчы паклала па месцах, дзе яны павінны мусіць знаходзіцца, карацей. Давай, давай, віно. Гэта абавязкова. О, дарэчы, можна ж уключыць. Не? О! Разумею, ну пятнішка, ну можна. Всё, далі раду. Вось наш пакойчык. Можете паглядзець, што у нас атрымалася. Можем зрабіць здымак. Вось такая гульня. Я яе прайшла, я нават па ёй гайд пісала, як прайсці яе на 100%, таму
Мне здаецца, мы яе хуценька зараз пройдзем і пачылім, таму што яна насамрэч дужа-дужа чаловенькая такая, ну вельмі прыемная. Калі шчыра, мне вельмі яна падабаецца. Дарэчы, Арыган, ты калі ласачка скажы, калі ты адкаркуеш сваё віно, я далучуся да цябе, я вось сабе піва набыла безалкагольнае, новае, якое яшчэ не каштавала. Будзем разам сядзець, пярдзець. Вось. Это у нас май 97-го года. Finally my own room. Нарэшце моя уласная комната, мой уласны пакой. А, вось гэта ачыўкі, якія можна збіраць. Я ўжо, на жаль, сабрала, мабыць... Ну, добра. Я не буду ўсё гэта скідваць. Все гэта мои ачыўкі заробленыя. О, 2004 год. Я, дарэчы, у гэтым годзе ў школе ўжо была. Успомніў стары жарт, знайшоў на вуліцы гаманец з грашыма, падумаў, што б зрабіў маім месцы Езус, таму ператварыў яго ў віно. А гэтым Езусам была Арыгана. Вось, а цяпер мы, бачыце, ужо па ходзе наша першая кватэра уласная. Мы пераехалі ад бацькоў, напэўна, у каледж. Вось, бачыце, у нас зараз 3 пакойчыкі. У нас ёсць уласная ванная, кухня. Ці мы проста пераехалі. Ну, я думаю, мы пераехалі ад бацькоў. Не ведаю. Давайте глядзець, што тут ёсць. Што такое? Гэта кніжка. О, гэта наши мастацкія усялякія штукі. Прывітанне, хіба не хочется вам землю пхнуть раз 20? Что? Я нешта не зразумела. Вітанкі, чалавечак з тиктоку. Так, вось у нас зноў аловачкі нейкія. Гэта, напэўна, мусіць быць яшчэ нейкая кніжка. Так, гэта кніжка. Давайте пакладзем пакуль на ложак, потым разберэмся. А, не, гэта мусіць быць картрыджы. Потому что яна у нас жа геймерка яшчэ. Гэта наш альбом, напэўна, для малявання. Вось, гэта наш таксама нейкі альбом, штодзённік. Скетчбук. Вось. Вспомнила. Вы глядзіце, вось гэты пузаты манітор. Глядзіце на яго. Глядзіце, гэты пузанчык. На яго, на пузанчыка глядзіце. О, ну ён. Я гуляю у Unpacking. О, гэта персонажка. О! Свінюшка наша. Я ўжо забылася, якая гэта файная гульня. О, у нас шчотка. Шчотка ідзе сюды. Гэта мусіць быць так. Гэта у нас зубная паста, яна ідзе сюды. Колонкі будуць, мне здаецца, колонкі будуць яшчэ. О. Всё будзе. О, так, у нас ёсць гэта ўжо, бачыце, не абы што, а ўжо CD-плеер.
Трэба будзе яго ў больш прышпільнае месца пакласці. О, пайшлі усялякія. Шуфлядзіна. Гэта сюды няхай будзе. Ты што такое? А, гэта плеер. Матка боска. Мы Эма. Я не звярнула на гэту увагу падчас першага праходжання. Глядзіце, мы Эма. Хе-хе. Круто. Гэта я ухваляю. Глядзіце, гэта палічка з дыскамі. Спецыяльная палічка з дыскамі. Ну. Прачыл гульні, гуляў у сімулятар палявання, ходзіш па лесе, птушкі летаюць, вецер, маляўнічыя віды. Ну, гучыць як Medieval Dynasty. Для мяне вось Medieval Dynasty. Гэта пра тое, што ты ходзіш па лесе, птушкі летаюць, вецер пяе, маляўнічыя віды. Лясы нібыта свае родныя, таму што гульня зробленая ў Польшчы. Усё вельмі па-хатняму. О, ліфак. Ліфак сюды. Хадзі. 2 ліфака. 3 ліфака. Ну гэта ўжо багацце. Так, о, гэта нейкі плакацік. Так. Постер. Знову наш геймбой. Была. О, котка. Кітька. Ага, знову стірка. Гэта наше партфоліо. Так, няхай шкарпэты будуць у шуфлядзе ніжэй. Ага, гэта ўжо сподняе. Гэта... О, тостер! Дарэчы, наконт тостера. Па-першае, я не ухваляю, окей, так. А цяпер для маіх... гледачоў, якія разумеюць жарты, калі вось карацей зрабіць вось так, то ты атрымліваеш ачыўку. Але ў жыцці так не рабіце, калі ласка. У курысу фобія на тостары? Чаму? Што ёй зрабілі тостары? А, тут, дарэчы ж, можна знову музыку ўключыць. Паехалі. О, синюшка знову. Ага. Зрозуміла. Не, ну выглядае так, нібыта мы яшчэ ў школцы вучымся. О, вось гэта трэба павесіць. Так, котика. Ага, ну гэта дакладна можна пакласці. Так, што ты такое? А, гадзіннік, будильник. Так. Всё, будильник готовы. А, гэта... О, мы ўжо і ў Парыжы былі, і ў Лондоне. Найс. А гэта наша піжамка. Яшчэ піжамка. Яшчэ піжамка. Яшчэ шкарпэты. Добра, зразумела. Ага.
О, папера. Сюди. О, налила вина. Так, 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 органа. Сёння з вами у праграме Багема спрабуе безалкагольнае піва. Гэта жывец ментовы, то бок гэта з мяткай. Так, тиктокаўскі, калі вы ёсць, вось глядзіце вам. І твічоўская эліта. Итак, гэта нулёўка, я не п'ю алкагольная, таму тикток не бань, твіч, ну твіч уже ведае, што я не п'ю, што я п'ю толькі безалкагольная. І на стрыме, і па-за стрымом. Ну, няблага, слухайце. Смачненько. Можна і пайсці за нармальным куфлем. Чакайце. Усё. Вельмі мятненькая. Мне падабаецца ўсё мятнае. Таму я задаволеная. Так, тут не хапае месца на кніжкі. Яшчэ колькі ў нас гэтых джинсаў, матка боска. Яшчэ і аднолькавыя. Куфаль піва, келіх віскі, налівай хутчэй, куфаль піва. Блін, гэта... На жаль, ацэлка, якую не разумею. Ой, вітанкі, пра баскетбол па-беларуску вітаецца з тьютара. Вітанкі, вітанкі. Чалавек з тьютара прыйшоў у тикток. Круто. Так, што гэта? Я не могу зразумець. А, зараз стала сорамна. Гэта дыванік пад мышку. І я забылася пра гэта. Так, плеер можа ісці сюды. Песня Крабамбуля. А, я її не чула, значиться. Окей.
Все, шуфляды готовы. Клавіатуры няма. Клавіатуру дзесьці згубілі, слухайце. Так, гэта сюды. Гэта сюды. А стоп, а дзе? А не выязджае, не выязджае. А гэта пакой аднаго і таго ж дзіцёнка? Так, так. Гэта дзіцёнак, які сталее. Мы вось праз пераезды і распакоўкі атрымліваем гісторыю. То бок, бачыце, дзіцё пасталела, цяпер гэта падлетак. Усё яшчэ падлетку падабаецца гуляць у футбол, падабаецца дужа маляваць, калі вось бачыце, колькі ўсяго для малявання ў нас тут ёсць. Сялякія алоўкі, маркеры крутыя. Нам падабаецца маляваць і гуляць у гульні кампухтарныя, таму што, ну не кампухтарныя, добра, відэагульні, таму што ў нас кансоль. Блін, куды гэта пакласці? Гэта, я думаю, можна сюды. А куды гэта? Добра, потым разбярэмся. Да ўжо, вось, мы ж на месцы, бачыш? Ледзь не спалілася пра што? Ці ты маеш на ўвазе на гэты даванок пакласці? Все, вось у нас цяпер прыбіральня. У нас рушнічок, мыла. Ага, гэта у нас... Ага, готова. Колькі у нас усялякага? А, тут же... Хех. Не, ну гэта мусіць быць тут такая, я лічу. Ага. Ліфак. Хто гэта пакаваў? О! У нас тампоны ёсць, нармальна. Дакладна, падлетак. Так, ну гэтыя запасы, гэта, канешне, моцна. Гэта я ўхваляю. Ой, нормально, нормально. У нас ёсць усё, што трэба для жыцця. Я не казала, што гэта хлопец. Я не казала. Я казала, што гэта падлетак. Казала, што гэта дзіцё. Гэта дзяўчына. Я вам не здраджвала, што там далей. Я ведаю, што гэта дзяўчына. Вітанкі, вітанкі, Джек Блэк. Ну ўсё, тут усё на месцы, тут раскідалі ўсё. Па ліфаку няўжо было незразумела, што гэта дакладна не хлапец. Так, гэта у нас розна усялякі посуд. Вось гэта самае нецікавае. Посуд раскладаць, гэта нецікава. Але окей.
сюди. Ні, ну у хлопця можуть бути цицьки, але не такі, для яких треба станік, мені. Все, бачите, у нас вінда. О! Чули? Чули? Все, мы запустили все. Ой, я нечто обстрыкнула, и оно сломалось. А, нет, это нам поведомление пришло. Нормально, нормально. Так, это хруша. Ну, глядите, зараз 2004 год. XP вийшло у третім. Тому все логічно. О, аскуфель. Нож. А я думаю, где другий бот поделся? Так, так. У перший? Блін. Мені чомусь це здавалося, що у третім. Окей. Мабуть, там сервіс-пак просто вийшов некий, модно. А, ось сюди треба, я придумала. Гэта соль. Гэта яшчэ нейкая штука. Яшчэ штосьці. Ага, вось бачыце, ізноў показала штукі, якія не на сваіх месцах. О, там трамвай. Чули? Давайте музыку включу еще. Ні, не сюди, сюди. Не сюди. Окей.
Ну, мабуть, у Кракові, справді. До речі, який польський город знакаміти своїми аваріями трамваю? Ну, ёсць такі адзін, ведаеш? На К починаецца назва. Гэта абсалютная праўда. Тут увогуле бяда з грамадскім транспартам, калі шчыра. У тым сэнсе, што ён супер ненадзейны, але даражэйшы, чым у Варшаве. Вельмі смешна. Насамрэч не смешна, канешне, таму што гэта ачмурэць як незручна. Ты куды? Тут што класці? Я ўжо не памятаю. Куды гэтую дошку прыладзіць? А, нормально, всё, прыладзіла. Всё, тут усё гатовае. Бачыце? Гатовае. А я не здзіўленая. Я, мабыць, на адным таксама у аварыю трапіла. Ну, кшталту, гэта не нешта незвычайнае ж у Кракаве абсалютна. Вось так шмат белых станікаў. Ну, окей. Куды гэта класці? Найс. Бачыце? Всё. Далі рады. Я мушу гатаваць для сябе сама? О-оу. О, мы можем, до речі, мы можем глядзець, як мы ўсё збіралі. Бачыце? Ну, вельмі прышпільна. Ой, прабачце. Як вам ASMR? Сур'ёзна? Гэта ўсё падман. Едзем далей. 2007, лепшы год, лепшы год. Глядзіце, мы пераехалі па ходзе на хату з сябрамі. Бачыце, гэта наша living-room, заля. Гэта, ой, прабачце, засраная кухня. У нас ёсць пакойчык, вось, прыбіральня, і у нас уласны пакойчык. А яшчэ у нас ёсць, яны, бачыце,
У нас класныя сябры, яны косплееры і у D&D гуляюць. Бачыце, якія класныя? Вось нават тут Дайса можна ўбачыць. І Чарліст. О, Дайс Тауэр. Найс. Там мінькі, так, глядзі, бачыш? Мінішкі. Ну, файна у нас сябры. У нас класная тусоўка. Давайте распачнем з гэтага пакою. Котка! Так, у нас ёсць... О, так. Гэта у нас... Не, гэта, напэўна, ў наш пакой мусіць ісці. Ну, жук. Ну, так. Вось, у нас ёсць свае кніжкі. Мы іх тут сюды таксама закінем. Мусіць быць коміксам, або нейкі... О, наша мінечка! Глядзіце! У нас ёсць свая мінька! Мы гуляем за барда! Мы гуляем за барда! Цікаво, гэтыя ейныя вушкі, гэта я на табаксе? Калі глядзець адначасова на абедзвюх платформах, і ASMR атрымліваецца ўдвая лепшым. Так, па-ерскі, так. Яна бард, усё, яна моя бро. О, гэта знову наш скетчбук. Скетчбук будзе няхай у нашым пакоі. О, яшчэ малюнак. Ага, гэта таксама няхай будзе ў нашым пакоі. Бард котка, ну. Табаксі гэта, калі што, раса коцікаў. Ну, амаль каджыты, антрапаморфныя коцікі. Карацей. Так, не, гэта няхай будзе... Не падабаецца. А, гэта падручнікі, мы ў каледжы. Сапраўды. Гатовая. Ну, бард-котка гэта, канешне, тое, да чаго я імкнуся ў гэтым жыцці. Вось, глядзіце, яны косплееры. Ну, там сярод іх ёсць косплеерка. Косплеер. Sailor Moon косплеец. І мы гуляем у плоечку. Гэта плойка. Клас. Вось нашы, дарэчы... Гэта, напэўна... Так, гэта наш дыск. Ага. Як у нас тут усё класна. Утульна, прышпільна. Так, гэта няхай будзе у нас, напэўна. Бо гэта выглядае бы альбом нейкі. Хаця, можа ісці і сюды. Не? Добра, няхай будзе тут, а потым разбярэмся. О, гэта ў пакой. Ось, мы можам паглядзець на планіроўку. Вось, у нас яшчэ дзве суседкі.
Дарэчы, тэлек. Сапраўды. Ля які багацкі. Сапраўды. О, нарэшце музыка. Гэта наши дыскі з гульнямі. Гэта каструля. Каструля ідзе сюды. Прабачце. Так. Зараз адбылася сітуацыя. У мяне прайгралася адначасова ў тиктоку і у... Я просто хацела дужа, каб у мяне ў тиктоку гэта ўсё адлюстроўвалася, але я бачу, што ідэя благая, бо пачынаецца рознае. Я выключу гук у тиктоку. Всё. 2 арыганы па кошце адной. Бачыце? Что адбываецца? О! У нас настолачкі ёсць. Чулова у нас суседкі, дарэчы, глядзіце. Я не ведаю, ну гэта, напэўна, манаполія, а мабыць, не. Капітал. Я не ведаю, карацей, аніводну з гэтых гульняў. Гэта мусіць ісці сюды. Глядзіце, гэта наша партыя. Мы реально по ходе табакси, поглядите, я на котка Барт. Бачыце? Мы котка Барт, сапраўды. Класс. Прабачце, не показала, прабачце. Вось. Я узяла тут гэта малюнак ейны. І гэта, карацей, нашыя персонажы з нашымі суседкамі. Вось табаксі, бачыш? Табаксі Барт, у яе вушкі і хвосцік. Гэта табаксі, ўсё. Я ўпэўненая. Ну, складана памятаць і менеджаць усё у 2 соседках. 2 платформах. Прабачце. Трошки пролила піва на себе. І гэта я нават не п'яная. А просто. О! Глядзіце, гэта наш геймпад, але гэта ж не ад плойкі геймпад. У нас... О, гэта GameCube. Гэта GameCube? Гэта ж GameCube. Или гэта... Не, гэта GameCube, походу. Во, у нас ёсць на GameCube. Найс. Нам трэба... Свая палічка атрымліваецца на нашы GameCube-аўскія гульні. Правда ж? Ну, у малатка у яго ёсць рэстрым, а я стрымлю без рэстрыма. Гэта больш складана. Так, наши геймпадзікі сюды. Вадичка, дзякуй за вадичку. Любаед, дзякуй. Ёсць вадичка. Так, гэты пакойчык гатова. О, давайте разберемся с кухней.
Ну тут прасцей, канешне, таму што ўжо ўсё расстаўлена, проста бяры і рабі як суседкі. О, цукерніца на месцы. Нож. А гэта што? А, гэта, напэўна, адкрывалка. Маём. Сэрцайка. О, колькі яшчэ месца. О! Навошта нам так шмат талерак? Гэта наша бутэлька з вадой. Гэта файна, што у нас ёсць бутэлька з вадой. Гэта я ўхваляю. Ага, гэта не сюды, гэта сюды. І гэта сюды. Ага, знову дошка. Няхай тут будзе. Всё, вось ейнае месца. Зразумела. Привитание. Ой, отсидела нахуй. Ой, живая нога, походе, нормально. Ой, мне падарунок отправили, я нават не заўбачыла. Гэта пра баскетбол па-беларуску отправили. Дзякуй вялікі. Напэўна, я забяру ўсё ж такі плеер сабе. Хай мне тут грае. Ага, сюды. Сюды. А не, напэўна, не сюды, таму што гэта ж у чужы кубачак. Не варта. Так, дзе тут нашы? О, наша. Так, гэта таксама занята, значыцца, вось і гэта для нашых рэчаў. Косметоз сюды. Ух ты, божухна. Гэта сюды. О, прокладосы знову. Гэта сюды. А, не, вось месца для іх. Нормально. Ось. Класс. Готово. Так, парадкі наваджу, так і ёсць. Гэта не плеер, гэта бумбокс. Ну так. Так, правда. Згодная. Маеш рацыю. Добра. Нешта ходзіць, значыцца, будзе сапраўды тут такая. Паехалі далей. Вось
Самае улюбёнае. Вось пакойчык гэта заўсёды самае вясёлае. Ой, у нас яшчэ і шкаф купе, клас. Вось гэта жыццё. Так, гэта паштоўка нейкая, паходзе. Так, гэта паштоўкі. Гэта знову плеер. Цяпер дакладна плеер. Што? О, дайс, наш дайс. Нешта ён вялізны нейкі, але окей. Вось, глядзіце, наш дайсік. Вялізны. Для важных перамоў, так бы мовіць. Ну не перамоў, а наш дайс. Для вельмі важных рашэнняў, здарэнняў. О, планшет. Знову дыванік для мышкі. Мышка. Цудоўна. Клавіатура. Колькі у нас скетчбукаў, глядзіце. Знову гэта штука. О! У нас яшчэ больш маркераў стала. О! Плоскі монік! Бачыце? О, кампуктор. Ясно. Сюда ідзе кампуктор. А што у нас тут? Ну. Не, ну гэта ўжо віста нейкая. Хаця, падобна ўсё адно на XP. Добра, гэта XP мусіць быць. Вось гэта меню пуск. О! Глядзіце. У нас ужо партатывачка новенькая. Так. Гэта DS? Ці гэта... Я шчыра кажучы, я не... Не, гэта Game Boy Advance. Мне здаецца, што гэта Game Boy... Nice. Я здагадалася. Game Boy Advance. У DS у яго два скрыны, ён раскладваецца. А гэта Game Boy Advance. Так. О, картриджи? А, так, картриджи. Game Boy Advance. Мабыць. Я шчыра... А, ну так, напэўна. Я шчыра кажучы, не дуже, каб шмат бачыла Game Boy Advance. Увогуле ў жыцці, напэўна, ані разу увогуле. Толькі на карціначках, на відосіках. У відосіках. Ну, карацей...
дакладна не штосьці, з чым я знаёма. Таму я даверуся табе, будзем лічыць, што там нешта не так. Але мне падабаецца гэтая гульня, яна такая ўся дэталізаваная, тут столькі гэтых гукаў, таго, як прадметы кудысьці кладуцца, вельмі прыемная. Так, музыка. А, вось куды нам паштоўкі, сюды. Вось мы былі, бачыце, у... Што гэта? Я не магу зразумець штосьці, але вось гэта, паходзе, Флорэнцыя нейкая. Круто. Ля, вось вы бачыце, што зараз робіць TikTok? Ён такі піша: мы заўважылі, што вы 5 хвілін неактыўныя ў эфіры. Прайдзіце, блядь, праверку. То бок мне зараз трэба капчу весці. Вы, блин, не паверыце. Я ўводжу зараз капчу. Нормально? Нормально TikTok? Гэта нормальны падыход? Што гэта за хуйня? Я вось реально, я вам не жартую. Вось у мяне реально пачуццё, я нібыта альбо ў дзіцячым садку, ці ў школе нейкай, ці я ў Беларусі, ведаеце, столькі мікраменеджменту ад мяне, а ніякая платформа не патрабавала. Не тое, каб я шмат дзе стрыміла, але я стрыміла на Ютубе, я стрыміла на Твічы, я стрыміла на Тіктоку. І гэта першая бляха платформа, якая вось такой хуйнёй займаецца, кшталту мы цябе за мікраменеджым да смерці. Кшталту ты не можаш рабіць тое, што ты захочаш, ты не можаш рабіць колькі ты захочаш, калі ты захочаш. Не-не-не-не-не. Ты робіш так, як мы сказалі, і пытанняў, калі ласка, не задавай. Блядь, вар'юе. Просто я не разумею, з чаго ён гэта ўзяў. Я літаральна стрымлю. Ну, карацей, пиздец. У мяне ўсё менш жадання, шчыра кажучы, увогуле гэтым займацца. Ёсць людзі, якія там стрымяць, я не разумею. Няўжо так шмат праглядаў дае гэты кляты TikTok? Ай. Гамон. Я реально, я вось адчуваю, вось у вас же, напэўна, калі вось на працы вас мікраменеджаць, вось вы разумееце, пра што я, ці калісьці вас мікраменеджылі, наколькі гэта непрыемнае пачуццё. І вось я сябе зараз так адчуваю гэтым чынам. Реально, я ў садку нейкім нібыта. Ці ў Беларусі, дзе трэба сачыць за кожным маім крокам. О, мы гэта падпрацоўваем, атрымліваецца. У кавярні. О, мы яшчэ і спортикамі займаемся. Дык а што? Што мне TikTok? Ён мне зараз не перашкаджае, але... Ну як, перашкаджаў толькі што, канешне. Ну я не лясну рукой, вы не турбуйцеся. Ён мяне не настолькі. А, дзякуй, дзякуй. Дзякуй вялікі. Дзякуй вялікі, Angry Ralph, за каточкаў. Каточкі Angry Ralph, вітаю. О, свінюшка у нас зноў. Так, мы адвучыліся?
Ці гэта просто наш дыплом з школы, ці з нейкага конкурсу. Цікава. О, мы ўсё расклалі. Толькі яшчэ не па сваіх месцах. Ну, мы распакаваліся. Не, напэўна, гэта не сюды, а сюды. Дзе? Ой. Што там адбываецца? Вось ухваляю яе выбарабутку. У гэтым узросце на абцаса хадзіла. Так, так. Яна малайчынка. У яе, вось, бачыце, яшчэ больш зручнага адзення. Дарэчы, абутак можна і, дарэчы, сюды пакласці, карацей. Нешта я тупанула. Якія спартыўныя боты. Ось цішотачкі, колькі у нас цішотак стала. Класна. Гэта круто. Ага, цяпер засталося разабрацца вось з гэтым усім. Уф. Засраний стол отрымліваецца.
Ага, гэта сюды. О, найс. О. Засталося толькі прыдумаць, куды вось гэта. Я думаю, што гэта можна... Не сюды. Ага, вось гэтая штука не ў тым месцы. Зразумела. О! Вось сюды. І гэта, відаць, усё ж такі на кухню. А, не, сюди. Не? Ні. І знову гэтая вафельница клятая. Куди тебе поставить? Сюди? Сюди. Круто. Круто. Мы дали рады. Глядите, что у нас атрымалася і як. Ага. Ну, мабуть, яшчэ гэта можна схаваць. Окей. Найс. Глядите, як утульненько. А? Так, нешта знову тік-ток нешта потрабуе. Чакайце. А не. Нормально. Капзец. Яго, напэўна, вар'юе тое, што ён у мяне неактыўнае в акно. Лол. А, божухна, я выключыла кампухтер. Добра. Гэта быў вялікі дзень. Я гатовая спаць. Так, хвіліначку, я зараз адыйду і вярнуся.
Все, вернулася. Что, давайте пераглядзім, кайфанем. Ну. Готовы. Найс. Поехали далей. 2010 год. Глядзіце, што у нас цяперака адбываецца. Мы знову пераехалі. Але цяпер мы жывем у там, дзе крацей адна спальня, адзін пакой з двайным ложкам. Тут яшчэ, бачыце, ўжо ёсць рэч, то бок мы пераехалі да свайго партнёра. І гледзячы па таму, што вось тут можна вырашыць, што гэта мужчына нейкі. Мы яшчэ, бачыце, можам перасоўваць ягоныя рэчы. Тут усё такое змрочнае, мінімалістычнае. Тут можам убачыць чыста вось мужыцкія штучкі нейкія. Пераехалі да мужика, карацей. І просто тут, што заўважна, няма месца для нас. Вось што мне падабаецца тут сюжэтна. Вось вы можете заўважыць у кожным з пакояў няма месца для нас. То бок чал нават не падрыхтаваўся да нашага пераезду. Тут няма нічога не звольненае. У адрозненне ад нашых сябровак, да якіх мы пераехалі падчас вучобы ці пасля вучобы. Тут няма месца для нас, тут нічога не звольненае. Ну вось нават у гэтым у шафе няма, ну вось, дзве палічкі, дзякуй мэн. І вось тут палічка, дзве шуфляткі. І ну вось гэта добра звольнена, але чал не зусім пастараўся. Тут нам няма куды пакласці нашы жаночыя штучкі, ну толькі вось калі не на палічку. Карацей, такое. Ну ён нейкі, бачыце, багаты мужик, у яго ёсць гэта электрычная шчотка, нейкая модная хата. Ля, ну у яго, канечне, ўсё ў раскід. Неяк нават няёмка, у яго тут усё такое багацкае, а у нас вось падрыпаны кубачак. Добра. Таблы. Ля, а месца пад пракладосы, чау, ну. Так, гэта... Гэта нашы шампунь і кандыцыянер. Мяркую.
Не сюды. Гэта зноў наша гэта вафельніца. Ну тут яе будзе складана кудысьці прытуліць, канешне. Жесть. У нас тут няма месца, каб маляваць, дарэчы. Няма ніякай прасторы для малявання. А дзе мы гэтым будзем займацца? Лол. Добра. Давайте пакуль разбярэмся з гэтым. Так, хадзі сюды. О, ну хаця б на аптэку ёй месца. І на тым дзякуй. Ось. Мінькі ў яго ёсць, зараз праверым. Ну, у яго хаця б карысныя рэчы ў хаце, не рознае смецце на ўсялякі, якое даўно трэба выкінуць. Ну, блін. Ну, ўсялякі гэта таксама важна. Глядзім, ці ёсць мінькі. Няма мінік, бачыце? У яго затое ёсць Xbox 360, мабыць. Але няма мінік, ёсць нейкі Zen Garden, нейкі набор для стварэння кактэйляў. Дарэчы, бачыце, мы не можам чапаць ягоную гітару. Я не магу нічога з ёй зрабіць. Ён не дазваляе, відаць, чапаць. О, ну вініл. Ага, вось наш дайс, і куды мы яго падзенем, вось наша мінічка, і куды мы яе таксама падзенем. Гэта не чалавек культуры. Ой. Добра, нашы гульні. Нашае укулеле. Ясна, чаму мы падчапілі гэтага чаліка, ён на гітары, мы на укулеле. А куды нам кніжкі? Тут на кніжак таксама месца няма. Стресс. Курочка. Это сюды. Это наша коллекция кураняток. Ага, гэта яшчэ кніжка. Ідзе сюды. Ага, гэта нотная кніжка. Яна няхай будзе... Блін. Ну сюды няхай. Яго нейкія багацкія кніжкі, нават неёмка трохі. Ну, атрымліваецца, маляваць мы будзем тутака. Ну, кшталту у сябе ў пакоі, у сыпяльню. Басіст нейкі, ну... Ты я не магу, бачыш, я не магу чапаць гэтую гітару, не дазваляе мне. Арбузер нейкі, карацей. Жука нашага, вось, што з жуком? Блін. Няма куды ставіць мне увесь шмот. Занадта шмат кніжак. Ну, як у жыцці. Конечно, праблема. О, вось яшчэ геймпад. Ну, геймпады, паходзе, ідуць сюды цяпер, не? Вось, сапраўды. А чаго? Ён жа тауэрам ставіцца. 360. Ну,
Що ти мені, гульня, падмануть хочеш? Я ведаю, як справи робяться. Угу, ось мой GameCube. Старенький. Ага, я знайшла ще місце для книжок. Ну, у яго няма мінік. Гэта адразу red flag, так бы мовіць. Приходится вось прибирацца ў хаце ягонай, каб я могла заехаць. Капец. З ким ми сустракаємося? Некий Нормис. А, знову нема місця на книжки. А, гэта яшчэ не все было. Блин, а куды гэта ставіць? І яшчэ кніжка, матка боска. Капец. Ну, мы шмат з собою взяли, конечно. Мне здаецца, нават трошки зашмат. Ну, пакой робіцца больш жывым, гэта праўда. Ну, Чарльз занадта пафосны, я не разумею, а што мы з ім робім? Бачыце, плакаты мы таксама не можам чапаць. Добра, што у нас? Ой. Ось гэта, паходзе, наш здымак з ім. Вось гэтая наша цукерніца, яна, канешне, тут выбіваецца. Во, нейкі, бачыце, нейкая кава модная стаіць. Она все такое рознакаляровае і мілае. Як мы гэта... Нас жа зусім... Эстэтычна мы не пасуем адзін да аднаго. Адно да аднаго. Няма куды лыжкі свае класці. Гэта што? Яшчэ? А не, гэта здымкі. Нашыя здымкі з вандровак.
О, гэта хто? Гэта нашы сяброўкі? Не, гэта мы з кімсьці. Окей. А, гэта, мабыць, нашыя бацькі. Чайнік, мульціварка, яшчэ гэтая каструля знову. О, вадзічка. О, наш ноутбук, наш ноут з котиком. Дякую за водичку, Хедхампер. Я зауважила, що мені, напевно, мало вам на твічі. Ось. То я вже сяджу. Тепер я у кадр. Ну, Барт-котка як. Згодна. Ось, глядите, а куди нам усі наші предмети для хобі ось? Де нам малювати, де нам працювати? Жесть. О, щотка наша мыться. Это что такое? Ага. Тут еще ты. Ну, ягонаму пафоснаму жытлу, канешне, не шмат чаго дапаможа. А вось куды мне гэту штуку дзець? А, вось ты можна, найс. Ой-ой-ой-ой. Добра, зараз разбярэмся. Ага, ножик. Класс. Сюды атрымліваецца гэта. Не ведаю. Так, мы, атрымліваецца, тут мы разобраліся. Тут мы разобраліся. Тут мы по ходзе разобраліся, тут разобраліся. Ну всё, у нас атрымліваецца толькі пакойчык. Капец. Як гэта... Добра. Разбярэмся.
Дуже цікаво. Все, я його висяляю з шуфляди, у мене нешта, мені здається, больш речаў, тому гэта цяпер моя шуфляда. Усе шуфляды мае. Все рассортировано. Найс. Улада над шуфлядами. Ей. Добре. Уф. Нарешті. Не. Мой, дарэчы, крацей не. У мяне не было такого гемару, калі я з'язджалася з крашам. Крацей, калі мы з крашам пачалі толькі жыць разам, гэта ён прыехаў да мяне, а не наадварот, крацей. І быў трошечки гемар, тому что, ну, вядома, трэба было рассаваць ягоныя рэчы у мяне, але ў яго не так было шмат рэчаў. Вось, таму я не магу сказаць, што гэта было вось настолькі цяжка, як у гэтай гульні. Я думаю, было... Мне здаецца, было трошки прасцей. Напэўна, уже таму, што я прайшла... Не, я яшчэ не прайшла гэтую гульню на той момант. Добра. Крацей было лепш. Гэта наш меч, гэта наш алебарднома, але калі ён да мяне прыехаў, яго не было ані меча, ані алебарды. Ён спачатку ён прыехаў да мяне, ну, налегке, ну, кшталту у яго з сабой амаль нічога не было. Ну, карацей, калі ён толькі прыехаў, у яго быў толькі заплечнік, вось самымі простымі неабходнымі рэчамі. Потым рэчаў стала трошки больш, калі ён забраў свае рэчы. Просто гэта спантанна дуже атрымалася, як ён да мяне пераехаў. Гэта была не запланаваная акцыя. І он просто прыехаў. Блін, гэта насамрэч працяглая гісторыя. Блін, ці можна распавядаць? Не шмат рэчаў, толькі самае неабходнае. І меч. Блін, ну... Напэўна, можна распавесці. Карацей, як ўсё было. У нас з крашам гісторыя, як мы ўвогуле пачалі сустракацца, гэта гісторыя на 3 гадзіны. Я засякала, калі я з падрабязнасцямі распавядаць, але вось гэта фінальны акт, калі ён да мяне прыехаў. Таму што як была справа, гэта было ў 2020 годзе, і на той момант, ну, карацей, гэта быў канец 2020 года. Вітанкі. І мы на той момант муцілі, але дыстанцыйна, таму што ён быў у Чэхіі ў той момант, таму што так было бяспечней. Ён мог з'ехаць у Чэхію, яго там была вучоба. Я жыла ў Беларусі, візу ў мяне не было, таму я засталася ў Беларусі. Вось, ён быў у Чэхіі. Вось, і я не ведала, ці прыедзе ён ці не на каляды. Я дуже хацела, вядома, але, шчыра кажучы, ну, уявіце,
чалік, які быў на пратэстах, вяртаецца ў Беларусь напрыканцы 20-го году, калі ўжо становіцца ясна, што гаечкі будуць закручвацца, вінцікі, і надзея паціху прападае. І карацей, ён вярнуўся сапраўды напрыканцы снежня, напрыканцы года перад калядамі, ён прыехаў, і ён не папярэдзіў мяне, ён проста прыехаў, і ўсё, такі прыязджае, такой дзынь у дзверы, ну не ў дзверы, ён мне напісаў, што вось я тут, я прыехаў, я ачмурэла, канешне. Я на той момант жыла не адна, я жыла з сябрамі у камуналцы, як мы яе называлі, карацей, кватэра з 3 пакоямі, і там вось жылі мы сябрамі, якая новая штука з'явілася. Вось, і ён вось прыязджае, і такі, ну добра, прыехаў, я, вядома, шчаслівая абсалютна. Ён проста вось з адным заплечнікам, дзе былі, напэўна, 2 цішоткі, штаны і ноутбук, вядома. І, карацей, ён вось так прыехаў. І ўсё. Меч і алебарда былі на той момант у Чэхіі. Але яны значна пазней да нас вярнуліся, меч і алебарда, калі мы ўжо пераехалі ў Польшчу. Вось. Блін, у яго і даспехаў не было. У яго штосьці потым было, ён штосьці прыцягнуў такое цікавае. Блін, я не памятаю ўжо. Добра. Ну, карацей, і ўсё, ён вось так прыехаў, і, вядома, у нас не было планаў, што вось ён прыедзе, і не было планаў, што ён застанецца. Ну, карацей, ён проста прыехаў, дарэчы, а дзе? А куды мне гэта падзець? Схаваць проста, ці што? Ён прыехаў, і ўсё, а потым ён 1 дзень, 2 застаецца, ўжо амаль тыдзень. І я такая думаю, блін, ну трэба ў суседзя, напэўна, запытацца, ці ім акей, вось, што ён у мяне ў пакоі тусуецца. Вось. І суседзі ўжо такія, нормально, няхай застаецца, ну за хату ж ўсё адно ж плаціць будзеце, будзем, ўсё. І ўсё, на гэта так мы і з'ехаліся. Ну і потым, канешне, мы забралі рэчы ягоныя, што няшмат ён прывёз з Чэхіі тады. Блін, яшчэ абцасы. Вось бачыш арыгана? Абцасы. Капец, абцасы. І ўсё, ну, карацей, гэта было не так стрэсова, як тут. Гэта было больш паступова. Але рэчы ў нас даволі хутка прыбавілася, таму што я тады жа яму адкрыла радасць секонд-хендаў і моду Макс, і рэчы ў нас стала прыбаўляцца. На штосьці не тут не так. Ага, вось гэта трэба сюды. Окей. Я столькі год прабегала на абцасах 10-12 сантиметраў. Зараз вельмі люблю кедзікі. Я не 10-12 год прыбегала, але некалькі годзікаў нармальна таксама хадзіла на абцасах. І зараз не, канешне. У мяне, карацей, як высветлілася, у мяне артапедычны дэфект. Мне заўсёды на абцасах было дужа балюча хадзіць. І я не ведала чаму. Я толькі пасля таго, як зламала нагу, мне зрабілі рэнтген, я даведалася, што ў мяне асцеахандрома на назе, на левай. Гэта адростак на костцы, які робіць мне балюча, калі я хаджу на абцасах. Вось.
Я ўсё адно колькі годзікаў пасля пахадзіла на абцасах, але пасля перастала, і цяпер я ўвогуле на абцасах не хаджу, не глядзячы на тое, што ў мяне тут. Я прывезла ў Польшу з сабой вельмі класныя боты на абцасах, улюбёныя боты, адзіныя боты на абцасах, якія я магла насіць шмат раней. Зараз я іх ужо не магу насіць. Вось, класныя. Але ўжо ўсё, ногі адвыклі. Я вось на 14 лютага, вось на дзень Святога Валенціна, калі мы пайшлі з крашам на спатканне, я, канешне, была ў сукенцы, я ўзяла гэтыя боты, але ў мяне, калі мы сядзелі ў рэстарацыі, у мяне сударага была, узяла нагу, таму што ўжо ўсё. Ну, гэта сапраўды незручны абутак, таму лагічна. Карацей, я разумею цябе, Аргана. Все, цяпер у мяне проста звычайныя кросы, і жыццё прыўкраснае. Я ж тады ўсе так хадзілі. Я разумею, павер... Блін, жесть. Капец. Ну, я была, конечно, не ў будаўніцтве, але у нас таксама. Ну, я не настолькі олд, але таксама ж. Я ва ўнівер хадзіла на абцасах і на працу ў Мсціславе, хаця ў Мсціславе таксама асабліва дарог няма, хадзіла на абцасах пэўны час, потым я забіла. Смех скрозь слёзы, смех скрозь. У мяне цяпер кеды на лета, на весну, на зіму. Гэта правільна. Бачыце, у яе нейкія з'явіліся дзіўныя рэчы ў вопратцы. Гэта на яе гэты мужык уздзейнічае, я ўпэўненая. Гэта ж не мы. Я таксама, я цалкам разумею, у мяне на узімку я хаджу у ботах проста без абцасаў. У дэмі-сезон я хаджу у кросах. Ну, яшчэ ў мяне ёсць розныя варыяцыі ботаў, некалькі. Таксама яны без абцасаў. І яшчэ, на лета, вось, на лета у мяне басаножкі, якія насамрэч таксама проста на платформе, не на абцасах, на невялікай такой. А яшчэ проста... карацей, басаногія боты. Вось, такія з пальчыкамі, нібыта пальчаткі. Вось, гэта ў мяне на лета улюбёная рэч. Вельмі раю табе, Аргана, паспрабаваць, дарэчы. Абутак хопіцца, так, яны класныя. Гэта мяне краш падсадзіў, таму што у яго такія боты былі, калі ён прыехаў. І потым ён сабе заказваў новыя, і мне прапанаваў, і я вось дагэтуль хаджу ў гэтых хобіцкіх ботах. Яны класныя. Яны вельмі зручныя, так. І улетку іх не зацёпла хадзіць. Вельмі класна, вельмі крута назе. І што самае топавае, я ўжо, напэўна, распавядала, я вось заўважыла, што спачатку мне было ў іх хадзіць балюча, да іх трэба прывыкаць. Але балюча мне было не таму, што яны дрэнныя, а проста, карацей, відаць, у мяне не распрацаваныя былі да канца мышцы ў назе. І мне было балюча ісці хутка, але потым, праз пэўны час, калі я карысталася гэтымі ботамі, мышцы распрацаваліся патрэбныя, і ўсё, я цяпер хаджу спакойна ў іх. І магу і бегаць, прыгаць, што заўгодна рабіць. У мяне ёсць тэорыя. Магчыма, мы гэтага хлопца некага падчапілі у кавярні, дзе працуем. І вось цяпер жывем з ім.
сюди. Ого, кав'ярня. Ну. Тому што, бачыце, мы працуем у кавярні, а гэты чал нейкі сапраўды дужа пафасны. Ага, нельга. Окей, сюды няхай плеер тут ідзе. У яго нават мінік няма. Ганьба. Блин, нам приходится, бачыце, наш дыплом, яго няма куды павесіць. Яго рэальна няма куды павесіць. Толькі... Ну, толькі ў прыбіральню, але не дае. У нас рэальна адно месца, гэта проста яго схаваць. Які гамон. А дзе? Дзе нам падзець? Ха. Ну. Некі арбузер. Кажу. Куды вось гэта пакласці? Нашы штукі для творчасці. У нас жа няма дзе творчасцю гэтую займацца. Давайте паспрабуем розныя паверхні. Мабыць, сюды недзе можна прыладзіць. Блін, я праходзіла гэтую гульню, але я нічога не памятаю. Гэта не сюды, і не сюды, і не сюды. Дакладна не сюды. А. І гэта не сюды. Няўжо гэтаксама трэба кудысьці схаваць? Гэта ўжо занадта будзе. Я лічу. Вітанкі, так, гэта гульня праходзіцца, яна сюжэтная. Блін. Мабыць, сюды? І гэта ў шафу? Сур'ёзна? Усё ў шафу? Не, ну... Гамон.
Капец. Так, теперь няма куды пакласці гэтую кепку. У нас усё забітае рэчамі. Не, не ўсё добра. Сюды можна пакласці. Не, нельга? Куды ж мне гэта цяпер пакласці? Не. Няўжо сюды? Не, ну сюды не будзе месца, добра. І сюди. Блін, а куди? Дзе ще може бути місце? Ні, не сюди. Ага, сюди ввогуле нельга покласти. Ні, він реально некий запафосний. Сюди так само нельга покласти. Куди? Няўжо я дайду до гэтага ганебнага моманту, калі я буду гугліць свой уласны гайд? Я дайшла до гэтага моманту. Пайшла я гугліць свой уласны гайд. Ах. Добре. Ой. Ці, мабуть, не уласне. Не ведаю. Аби які. Зараз я яе сховала. Я кажу, я зараз
буду гуглить. Это у нас четвертая глава, так бы мовить. Четвертый левел. Зараз. Давайте я мозгу включу іншу хоча б. Так, гэта не на кухні. Все, блин, я нават не подумала. Гэтая штука, яна магніціцца, яе можна прымагніціць на лядоўню. Все. Все, я вспомнила. Жесть, жесть. Где там мои паки? Гульню пакеш. Вось гульня, ёсць все. Вось, карацей, куды гэту штуку можна прыладзіць. Вось. Мужика мы не будем, мужик ужо распакаваны. Бачыце? Вось, бачите? Ну, блин, гэту штуку я реально забылася, что так можно. А яшчэ я вспомнила, что, карацей, для гэтай штуки ёсць реально толькі 2 месца ў гэтай хаце. І вы зараз ачмурэеце ад сімвалізму. Альбо ў шафе, альбо вось тут. Карацей, ад гэтага мужика вельмі паганыя вайбы сыходзяць. Мало того, что ён на месца нормально не падрыхтаваў, дык ён яшчэ хоча, каб мы сваю дігрі схавалі дзесьці. Жесть, ну, карацей, капец. Ледзь змагла упихнуть сябе сюды. Кажа героиня наша. Адчуваецца так сур'ёзна, калі... Нет, над туалетам, калі павесіць, то яна гарыць чырвоненькім. Нельга над туалетам павесіць, карацей. Гэта так адчуваецца так сур'ёзна, што я пераязджаю да ягонага месца. Так, Эцін. Мы зараз скончылі главу, дзе мы пераехалі да нашага арбузера. Вось. Вось глядзі, як мы мучыліся, прадстаўлялі ўсё. Не, давайте трошки павольнее, каб вы на ASMR-ыліся трошки. Во. Всё. Чилим. Пьем напои, отпочиваем. На халеру? Ён, бачыш, ён басіст, нейкі гітарыст, пэўна, нейкі сексі, багаты, пафосны мужик. Ну, слухай, Кацін, няўжо... Мне здаецца, у кожнай было жаданне
замуціць з готам базістам у пэўны момант жыцця. Але галоўнае не падпарадкоўвацца гэтаму жаданню. Фу, гаўнары, гаўнары, гаўнары. Калі не было нейкага краша на басіста нейкага ці музыку, ведаеце, такі тып, ну гэта не тру. Што гэта за юнацтва тады? Вось тут мы мучыліся, канечне, каб здзець, бо няма куды свае рэчы закінуць было. Ну добра, я проста па сабе суджу. Мне здавалася, гэта, ведаеш, такі дэфолтны пайплайн. Ну не, дык не. Нават кашуля пафасная з'явілася, бачыш? Але мы ж не пафасныя, мы творчая натура. О, бачыце, няма куды пакласці свой дыплом. Всё, и абцасы, ну. Всё, едем далей. 2012, праз 2 гады. Прайшло 2 гады, і мы, як бачыце, мы знову у тым самым пакойчыку свайго дзяцінства. У нас нават вось гэтая шуфляда тут. Ну, карацей, толькі ложак іншы. Мы знову дома. Цудоўна. Мы вольныя, так, мы звалілі са стасункаў, дзіцяці няма, нармальна. Мы адпісаліся, так бы мовіць, ад стасункаў з гэтым арбузерам. Але, чуеце, музыка такая трошкі і пазітыўная, і трошкі сумная, таму што мы вось вярнуліся да бацькоў. Вось чуеце гэты трошкі сумненькі матыў, таму што 100% гэты гык разбіў наше сэрцайка, і мы цяпер вось будуем сваё жыццё нанова у бацькоўскай хаце. Вольна котка бар, так. Мы знойдзем лыцаря з алебардай абуткам хобіца, мабыць, а мабыць, не.
Я думаю, што трошкі сумная музыка, бо нейкая цётка срака са сваякоў пачне енчыць, што о, 30 гадоў, самотная, пустацвет, ну, мабыць. Ой. Мабыць. Всё, ну, дзіцячы свой пакойчык, гэта ж чмурэн. Заебіще, я б сказала. Калі на вяселле запросіш. О, всё, чилям под музычку. Насамрэч, я разумею, што вяртацца ў дарослым узросце жыць з бацькамі гэта такое сабе. Насамрэч. Але гэта, канешне, вялізная прывілея мець такую магчымасць. О, наша Мінька з намі. Бачыце, наша табаксі варт. Яна на месцы. Глядзіце, у нас ёсць, як у сапраўднай гаспадыні, гэта скрыначка з-пад печыва, у якой усялякія штукі для таго, каб шыць. Бачыш? Всё. У нас лава-лампа ёсць. Увогуле, жыццё краса. Жыццё маліна. О, у нас ужо больш модны плеер. Гэта што? Гэта рулбук. Гэта рулбук па ДНД. Хі-хі. О, гэта наш малюнак, гэта наша куштоўка, ясна. Ну, у маёй хаце не хутка будзе магчымасць норм жыць. Ну, я гэта разумею. О! Гэта, глядзіце, гэта здымак нас з нашым былым. І ён прышпілены, карацей, прышпілка ў ягоным твары. Гэта я пачвара нам здрадзіла, я вам даю, карацей, інфасотка. 100%. Я ведала, ад яго сыходзіў негатыўны вайб. Таму... О! Nintendo DS! Планшет, ноутбук с котиком и наши маркеры. Картриджи. Наш тамагочи. Найс. Маркеры еще. Ага. Диваник. О, нарэшце месца. Найс. Вось цяпер усё наладзіцца, я вам кажу. Ну. Цяпер у нас зноwu ёсць месца для дыплома, а гэта значыць, што ўсё будзе файна. Далей толькі лепш. О, яшчэ малюначак. Гэта наша свінюшка. Парсючок. А гэта што, наша гульня? Гэта гульня, напэўна, на DS.
ніколи не бачила, як яны виглядають, ну але мусить бути, що ось так. Ага. Наше портфолио, укулеле. Это что? Некий здымок ці ще что? Окей. Звоночек. О, это мы ему, походу, дарили. О! Ходи сюда, квочка. Ей. Не. Гэта трэба схаваць дзесьці. Падарунак ад яго, ідзе ён на гык. Гэты лах. О, грэлачка! Гэта я ухваляю, гэта я разумею. Ага. Хоба. Дзе гэты малюнак мусіць быць? Так, глядзіце, я павесіла сюды фотку з нашым былым, а мне гульня кажа, не, сюды яна не мусіць быць. Давайте придумаем, куды нам падзець фотку з нашым былым. На. Добра. Фотка з былым. Куды яна ідзе? Ну, мы ведаем, куды яна ідзе. Тэарэтычна. На практыцы. О, не памятаю, куды яна ідзе. Плакат. Все, схавалі. Сметніцы няма, таму мы просто хаваем гэту халеру далей кудысьці. Все, бачыце, я схавала і здымачак з гэтым дурнем, і падаруначак ад яго. Все. На! Мы цяпер свабодная жанчына. Трэба зрабіць здымак нашага пакойчыку. Тут, карацей, пакуль праходзіш, атрымліваеш ачыўкі, то можна вось розныя класныя стікеры адблакаваць, з дапамогай якіх вось можна кастамізаваць здымкі. Прыгожая.
Так, налепачкі просто цудоўныя. І усе яны, карацей, іх можна адблакаваць з дапамогай усялякіх дзеянняў у гульні. Напэўна, нават круто, што я не скінула прагрэс у гульні, і вы можете самі пагуляць у гэтую гульню, таму што тут насамрэч вся справа яна ў працэсе. Не ў тым, каб дасягнуць пэўныя мэты, а ў працэсе. Карацей, вы можете пазбіраць таксама гэтыя ачыўкі, гэтыя налепкі, і вам будзе таксама весела, таму што там пэўныя сакрэцікі трэба, пэўныя дзеянні выконваць, каб атрымаць гэтыя налепкі. Часам можна проста прайсці ўзровень, а часам варта нешта асаблівае зрабіць, і тады яны атрымаюцца. Напрыклад, вось як я паказвала з тосцером дзеянні. Гэты пакой адчуваўся больш вялікім. Блін, можна ж захаваць гіфку. Трэба будзе захаваць. Ось. Ці ты гуляла, катсін? Ты праходзіла? Ну я дуже раю табе самой пагуляць. Яна, праўда, яна дуже мяне расслабляе, яна такая чыловенькая, прыемненькая і з цудоўнай гісторыяй, таму неверагодна класна выглядае, вельмі цудоўны саунд-дызайн, гульня глыбей, чым можна было падумаць на першы погляд. Так, тут насамрэч мне вельмі падабаецца тое, што называецца environmental storytelling, то бок ой, дзякуй за падабайку на трансляцыю. Карацей, environmental storytelling — гэта аповед праз атачэнне. Вось, карацей, мне вельмі падабаецца, калі гульні такое робяць, то бок, калі па атачэнні, па нечым можна пэўную гісторыю чыста па візуальным выглядзе чагосьці атрымаць. І гэтая гульня, гэта неверагодна класны прыклад таго, як можна ані слова не сказаўшы распавесці цэлую гісторыю. Ну, канечне, можна прайсці гульню і ўвогуле нічога не заўважыць, гэта таксама праўда. Так, прайшоў год. Мы знову пераязджаем па ходзе. Так, прышпільна, я амаль нічога сама не памятаю, нібыта новая гульня. Але я, канечне, памятаю, чым усё скончыцца. Так, мы пераехалі, глядзіце, у нас свая хата, у нас цалкам свая хата, то бок мы не дзелім яе з кімсьці, мы дабіліся поспеху. Вітаначкі, мы дабіліся поспеху. І цяпер вось у нас ёсць і заля, і, карацей, у нас всё ёсць. Ой, колькі нас трэба будзе распакоўвацца. Ну, давайте адсюль пачнем, калі мы ў зале. У нас цяпер свая хата. Круто, круто, круто. Котка Бартрули. Так, мы моцная самастойная жанчына. О, мы былі у Нідерландах, походе. Бачыце, млын. Книжки. О! У нас Wii теперь. Бачыце, у нас теперь Wii. Так само консоль Nintendo. Так, где наши гульни будут стоять? Давайте его снег побач, нехай ляжать. Что, партатылки няўжо у нас теперь не будзе? Нават неяк не звыкла. О, наша коллекция будзе вось тут така. Ну вось бачыце, у нас не ідэальная хата.
Яна трошки падрыпаная, не ідэальны рамонт, але свая, самі зарабілі. Мы зробім яе зараз такой утульнай, такой прыемнай. Бачыце, трошки дабітая, але галоўнае, што яна наша. Ну, бачыце, яна не зусім прыбраная, але мы самі за яе плацім. Гэта ўжо дасягненне. Гэта лофт. Ну, зробім утульны лофцік, гэта праўда. Так, што гэта ў нас? Так, до 20. Найс. Кот-кабар! Глядзіце! Мы размалявалі нарэшце нашу міньку! Всё, вось гэта шчасце, вось гэта, разумееце, гэта ўжо ўзровень жыцця. У нас не проста ёсць мінька і вялізны до 20. У нас ёсць размаляваная мінька, у нас з'явіліся рэсурсы і магчымасць яе размаляваць. І мы, значыцца, дагэтуль карыстаемся, мы дагэтуль ганяем з нашымі сяброўкамі. Ну, і асобнае месца для працы. Гэта поспехі, лічу. Так. Гэта круто. Напэўна, мы дагэтуль гуляем з нашымі сябровачкамі. Я так і думаю, гэта гульня выйшла на Switch адразу з ПК і боксам. Яна выйшла на Switch? Я не ведала. Так, нашы скетчбукі, нарэшце у нас ёсць месца, каб усё туды паставіць. Так, гэта наш рулбук. Рулбук вось. Вось гэта наша палічка. Мусіць быць вось гэта палічкай нашай для ДНД. І вось наши рулбукі. Хоба. Так, гэта у нас гульні знову. Ага, гэта наш фотоальбом. Найс. Так, гэта у нас уваход. Клас. Мы сабе нешта зламалі. У нас трасцінка цяпер. Больш за тое, гульня ўжо ёсць на мабілках. Ну, я не здзіўленая. Яна такая дужа на тач. Скрына арыентаваная нібыта, але я не ведала, што яна ёсць на свічы, канешне. Жабка. Квочка. Всё, наша колекцыя цяпер будзе прыгажуньская стаяць. Капцы. Не, вось гэтая мусіць вось так стаяць. Хі-хе. Хі-хі. Хі-хі. О, пульт ад тэлека. Гэта яшчэ гульня? Не, гэта, напэўна, кніжка. О, гэта... Гэта што? Прыстаўка для тэлека? Халера, трэба... Няўжо мне прыйдзецца адсюль усё даставаць? Я не хачу. Не, нормально. А, гэта колонка?
Правильно, бить было нормально. О, это так само походит на ДНД. О, наш DS. І гульня для DS. Добре. Гэта, напэўна... Хаця... Гэта можа быць і тутака. Просто партатыўку можна, напэўна, і у свой пакой пакінуць. Закінуць. Ну, пакласці. Всё. Вспомнила слово. О, є гук. Ось, клас. Ідеально. О, ні-ні-ні, ось, ось. Найс. Я гляджу, мы уже больше пэўнена гуляем на укулеле. Ой. Классно, классно. Что у нас тут? Ой, ну, конечно, иметь покойчик у прибиральни чисто для себе, гэта флекс, я лечу. Гэта ўзровень жыцця, да якога варта імкнуцца. Я вось раней бачыла у усялякіх там амерыканскіх фільмах, што там ёсць у розных падлеткаў свае пакоі. Я думала, блин, навошта? Некая раскоша. Цяпер я зразумела, навошта. Пасталела, зразумела. О, гэта сюды. О, трэба ж паперку. Хоба. Гэта што? Гэта падобна на настолку. Яна мусіць быць тутака. Толькі для сябе сумна. Вось гуртажы, так, ну... Блін, не. О, некія лекі, глядзіце. Що? Реально мы зламаліся? Мы нейкім спортам перазаймаліся і ўсё? Некія, бачыце, колькі у нас всяго. А, гэта пластыр. Так, гэта сюды. Гэта на кухню.
Все, готово. Тут, походу, льется вода, чуете? Протякає. Ну добре, все одно, головне, що своє, правда ж? Свой куточок. Гэта самое головне. Что гэта свой куточок. О, соевый соус, найс. І тепер печиво робимо. Класно. Печиво гэта цудоўна. Ну, кухня трошки засраная, відаць. Реально мы потаннее месца брали, але прорвемся, нормально. Ось. Все будет добре. О, это сям'я наша, мусить бути. Ці наша партія. О. Вина купим, ну. Все будет файно. Вино можно купить. Это не проблема. А, гэта кубок. Я не адразу зразумела, што гэта кубкі, іх сюда не варта. Я вось гэта раскладываю, успамінаю, як, ну вось у рэальным жыцці прыходзіцца раскладвацца, калі ты пераязджаеш. І гэта, канешне, такі марудны працэс. Але прыемна выглядае моя кухня. Карацей, працэс марудны, але пры гэтым не ведаю, нешта ёсць прыемнае ў тым, каб рабіць месца пустое сваім, напаўняць яго сваімі ўласнымі рэчамі, пераўтвараць яго у сваё памяшканне, так бы мовіць. Гэта мусіць быць тут. Я не зразумела, чаму не. Сюди. Яна сапраўды зараз стала гатаваць па ходзе. Ой, цяпер яшчэ і гэтая кава, якую былы піў. А яно нам трэба? Ці мы цяпер проста таксама пафасныя? Можам сабе дазволіць.
Яна рэальна стала гатаваць прышпільную. Я гэта разумею наконт таго, што калі не бачыш, не існуе, гэта такая, карацей, таксама у Краша. У яго такая ж тэма. І гэта, канечне, трошкі праблема. Ну так. Таму што я, наадварот, люблю, калі ўсё схаванае. І у выніку, карацей, цяжкавата нам бывае у тым сэнсе, што добра, што мы зараз жывем, у нас, карацей, у хаце зараз 2 пакоі розных, і вось гэты пакой, у якім я стрымлю, звычайна вось падчас дня я ў ім знаходжуся, а ён знаходзіцца ў другім пакоі. І гэта файна, таму што вось мае рэчы, яны схаваныя па ўсялякіх скрыначках, у шафе схаваныя. Карацей, у мяне ўсё схаванае, таму што калі вакол шмат чаго стаіць, у мяне пачынаецца перагрузка. Карацей, у мяне пачынаецца сітуацыя ўжо стрэсовая, таму што яно мяне ўсё перанапружвае. У мяне ўсё адно шмат чаго тут ёсць, але я ўсё стараюся, намагаюся трошкі сарціраваць, кудысьці ставіць. Акрамя прадметаў, якія вось выключна я ведаю, што яны вось я брала, каб яны былі відочныя. Карацей. А для яго наадварот, то бок, напрыклад, яму дужа цяжка, калі рэчы не на відным месцы знаходзяцца, не на бачным. То бок у яго мы спецыяльна нават набылі потым у Ікеі такую вось штуку, на якую можна павесіць проста вешалкі для адзення, і адзенне будзе проста на адкрытай такой вісець рэчы. Вось, я не ведаю, як правільна сказаць, як яна называецца. Вось ягоныя рэчы вісяць так, што ён іх бачыць. А я наадварот, я не магу, у мяне рэчы ўсе схаваныя ў шафе. Вось. Але файна, што у нас, скажу, 2 пакоі зараз, і мы можам неяк нашы прасторы пад сябе дызайніць. Таму што калі жывеш у адным пакоі, з гэтым значна складана прыходзіцца шукаць кампрамісы. Гэта не заўсёды магчыма, калі вось такія супрацьлеглыя рэчы пасуюць. Мабыць, гэта нам наш былы падарыў гэту вось халеру. Слухайце, трэба выкінуць. Добра, і не трэба, але я б выкінула. Бо мы ж такое не п'ем, напэўна. Неяк, ну не. Трэба схаваць, мне здаецца, кудысьці. Я схавала. Няхай тут будзе, напэўна, сюды лепш. Свечка. Свечка, гэта файна.
Все, разобрались с кухней. Супер, что у нас там засталось? Залю мы разобрали. О, працоўны пакой. Клас. Ей. Напэўна, працоўны пакой пакіну на апошняе, таму што гэта выглядае як самае цікавае. Так, што ў нас у пакоі? Нармальны шкаф, дарэчы, нармальная шафа. Що у нас суперскі, слухайце. Справа цудоўна. О, плеер зноwu. Так. Оба. Гэта, напэўна, сюды. Ага. О, наша грэлачка. Грэлачка гэта цудоўна. Грэлачка гэта проста неверагодна. Гэта мы, походе, забрали з нашай хаты дзяцінства. У нас спаднічкі. Ну, добра, у нас дагэтуль ёсць халера боты на абцасах. Ось, сямейны здымак. Свечка. Затолетка файна. Дзякуй вялікі Лепусе за рэйд з кацяняткамі. Вітаю, кацяняткі. Мы гуляем у цудоўную гульню, якая называецца Unpacking. Я знянацку пра яе ўспомніла. Яна прыдатная для таго, каб гуляць адной рукой, што ідэальна мне пасуе ў маім стане. Рука, ўсё як было, ўсё як раней. Ось паказваю, яна дагэтуль у гэтым вось. Пакуль што сяджу, чакаю. Што, мне месяц лекар сказаў. Вось месяц яшчэ не скончыўся, таму я буду рабіць рэнтген, прычым не праз месяц пасля траўмы. Я зраблю рэнтген праз месяц пасля прыёму, то бок каб гэта было кантрольна, у тым сэнсе, што мне зрабілі рэнтген толькі пасля тыдня з лішнім пасля маёй траўмы, потому што я не адразу ж пайшла. Таму я хачу, каб гэта было вось рэальна праз месяц, каб усё ну вось дакладна ўжо дакладна было ўсё файна. Гэта не доўга, для пералома месяц гэта нармальна. Меж пералом. У мяне так было, рукадупы крыла наклалі гіпс, стала дрэнна зажываць, адправілі інстытут Пясцюпе Менску, а там загадчыка стала. Гэта прозвішча. Ну і прозвішча. О, якая сукенка у нас. Просто паглядзіце на яе, хуічі. Капец, ну і прозвішча. Ну, і тое правда. У нас, бачите, у нас спаднічак стало больш. Якое, ну, капец. Колькі у нас усялякіх модных спадніц стало і кашулек. Ой, круто. Жыццё наладзілася. І я не бачу... Мы ўжо калі да хаты пераязджалі, у нас не было
уніформи з кав'ярні. Атрымліваецца, мы зараз не працуем у кав'ярні, паходзе. Мы цяпер працуем сваёй уласнай творчасцю, калі улічыць, што у нас свой кабінет ёсць. О, шкарпэткі! Весёлкавыя шкарпэткі топовыя. Так, гэта у нас будзе сюды, няхай. Не, наадварот. Няхай. Ці не. Классно. Все, на все хапіла месца. Вечар у хату. Кетики, гэта цудоўна, гэта неверагодна. Сказал бы тебе праз год, отправили, сказали, хай заживая, будет тревожить. Ох. Ну слухай, я спадзяюся, што ўсё будзе нармальна. Цудоўна, вечар пятніцы, файна. First message. Вітаю ў чаціку, новы чалавечак. Дзве пары джинсаў та база. Так, у мяне, я вось бачыце, я валацужніца, у мяне толькі адна. У яе было больш джинсаў, але занадта шмат, я ўвогуле не ведаю, у чым сэнс. Мець занадта шмат штаноў. Кшталту, навошта? Всё, бачыце, у нас яшчэ месца вольнае засталося. Вось гэта я разумею жыць самой. Нават на парфючка месца ёсць. На ўсе выпадкі жыцця, ну, калі шмат. Мне вось дзве пары джинсаў, гэта ўжо на ўсе выпадкі. Мне здаецца. Всё, наш працоўны кабінет застаўся. Вось ён. Клас, ну мара. Аднойчы калісьці, мабыць, у мяне таксама будзе працоўны кабінет у хаце. Наш дыплом, не ў шафе. Так, портфоліо. Усялякія маркеры. У нас цяпер іх шмат, мы багатыя. Навушнікі. Яшчэ скетчбук. І яшчэ скетчбук. Так, іх трэба на палічкі, мабыць. Гайды. Гайды это файна. Планшет. Яшчэ гайд. Так, гэта цудоўна, насамрэч, гульня, яна вельмі расслабляе. Працоўны балкон. Працоўны балкон, гэта насамрэч не так пагана. Калі там утульна. Дарэчы, наконт працоўнага балкону, у мяне ж можа быць працоўны балкон улетку. Парсючок. Гэта цяпер наш персанаж, проста паглядзіце. Наш original character. Мы малюем свайго парсючка. Яшчэ скетчбук.
яшчэ колькі у нас ужо гэтых скетчбукаў ачмурэць. А, я ведаю, гэта для кніжак. Гэта штукі, якія трымаюць кніжкі. Я думаю, што гэта такое? О, прынтер! Цудоўна, цудоўна. Так, ёсць такое. Так і мусіць быць. Думаю, что так и задумано. Ага. Оу. Найс. Мне насамрэч перад маім працоўным месцам, вось дзе я зараз знаходжуся, у мяне таксама шмат чаго тут вісіць. Усялякіх плакацікаў, паштовачак. Вельмі класна. Ну так. Давайте я паспрабую вам паказаць. Тиктокаўскі, хто там глядзіць, прабачце, я не змагу вам паказаць, потому что у меня камера USB-шная толькі для твіча, таму я показываю твічоўскай эліце. Дарэчы, Вось, як выглядае маё працоўнае месца. У мяне тут таксама вісіць усялякае, рознае, прышпільнае. Вось. Эксклюзіўны погляд. Такога вы яшчэ не бачылі. Вось, усякае. Всё. О, тебе таксама паштоўка з Кракова. Вось, моя паштоўка з Кракова. І вось яшчэ гэта з Кракова таксама. Вядома, я ж тут жыву. Вось. Всё, зараз я верну на месца. Пазерскі, прабач. Ну што ж ты зробіш? Калі не дае TikTok, такі паганец, нармальна мне рэстрыміць на яго. Я ж з задавальненнем бы ўсё паказвала тиктокаўскім, але вось вам прыйдзецца ўяўляць. О, сканер. А, не ведаю нават, што за стрымерка, шчыра кажучы. Не, ну, магніты на халадзільнік, гэта база, гэта база. Гэта багацце, калі шмат магнітаў на халадзільнік. Ніякіх пытанняў. О, усялякае смецце, хіха. Котик, котик, котики. Котики, котики, котики. Колькі у нас малюнкаў. О, гэта наша партыя! Знову наша партыя для дзіця. Гэта мы. Мы Табаксі Барт. А гэта нашы сябровачкі. О, твічоўскі эксклюзіў. Добра, добра. Будзе не эксклюзіўны эксклюзіў. Трошкі. О, роутер. Гадзіннік. Не, ну вы дарослыя. Вы глядзіце. А. Сапраўдная дарослая з гадзіннікам. О, мольберт нават. Найс.
О, вось гэта для наших розных маляўнічых малявальных штук. Так, гэта сюды. Ну, пытанне добрае. Відаць, няма. Ну, слухай, дзеля справядлівасці каціны у мяне таксама не адразу з'явіўся, таму чаго там ужо. Якія ейныя гады, яшчэ абзавядзецца. Не турбуйся. Не, гэта мусіць быць на працоўным стайле, я лічу, гэта ж важныя штукі. Багацце, конечно. Які стол? Так, што ў нас не там? Ага. Чайник. А где он мусить быть? Ага. Классно. На месте. Почекайте. Яно реально мусить быть и сметницы? Набылы со своей понтовой пафосной кавой. Хоть фу! А, так. Мы это не поставили. Добре, на ложечку іде. Ага, гэта нейкая... Это нам, напэўна, у пакойчык наш. Не. Что это такое и куда тебе подеть? Над уваходом? Ага. А, реально. Я неадукаваная. Так, что это такое? А, гэта супраць болю ў спіне. Зразумела. Гэта лекі. Лекі ідуць сюды. Найс. Всё. Мы скончылі. Не гулю, а ўзровень. Давайте зробім здымак вось гэтага.
Молоток. Так, выходим. Ну что, здымок. Making this my art space. Раблю гэта месцам сваёй творчасці, для сваёй творчасці. Добра, давайте глядзець паўтор. І кайфаваць, як мы ўсё расклалі па палічках. Что с рукой? Вось, даслали ж. Спадар Хедхампер дослал, что с рукой. Хайлайт, так сказать. Реально хайлайт. Вот что с рукой. Ну, и яна зламаная. А вось як яна зламаная, гэта ў хайлайце. Ну, сапраўды штосьці здарылася. Я яе зламала. Таксама са зламанай рукой. Пасля бойкі капец. Жесть. Слава партыі. Па-азерскі. Па-азерскі ты робіш усё, каб мяне не забаніў TikTok. Дзякуй табе вялікі. Гэта рэальна з чалавекам біўся, ці што? А? Давай па-азерскі. Толькі дзякуючы табе TikTok можа дазволіць аднойчы мне стрыміць нармальна. З рэстрымам, як малатку. Я не ведаю, яны нібыта забанілі, але я бачу, што амерыканскія усялякія чалькі дагэтуль посцяць свае тиктокі, то бок. Яно сапраўды было боляча. Вельмі балюча, таму... Была ситуация, одна морда после нескольких чарок... Ага... Провоковала, ну... Блин, ну... Гвалт, гэта, конечно, не самый адказ лепшы. Ну так, ну я ведаю, як сядзяць там расіяне, яны нібыта праз VPN, ці яны ўжо просто так могуць там сядзець. Я вось не ведаю, раней ім жа забаранілі вось у 22-м годзе пасля уварвання, карацей, ім забаранілі новы відосы выкладаць. Не забаранілі карыстацца, забаранілі выкладаць, але яны неяк гэта абышлі. Калі твітарскаму лепей заставацца ў твітары. Цікава, малатку праз нік адразу дазволілі, мабыць. Ну гэта малаток, разумееш? Малатку ўсё можна. Так, гэта быў 13-й год. Зараз 15-й год, прайшло 2 гады. О, гэта знову тая ж самая хата, але у нас новыя скрыначкі ў нашай хаце, у якой мы зараз жывем. Бачыце? Гэта значыцца, што хтосьці пераязджае да нас.
У нас можемо поглядіти, як наш Art Space тепер виглядає. Нормально нічого не змінилося. А, у нас з'явилося узнагороди, у нас з'явилися узнагороди з подарства. Найс. А де монітор наш? У нас тепер комп'ютер, до речі. До нас нехто переїхав, так. І гэта чалавек з кветкамі. У нас новы тостер. О, вось бачыце, чалавек культуры адразу прыехаў. Найс. Я не ведаю, што гэта, але окей. А. Гэта варылка. Нейкая. Яшчэ кубачкі. Вітальня монітор. Ага, окей. Так, наша дзяўчынка ідэйка. Так, знаю, будзе жыць хтосьці з азіятаў. Мабыць, ці хтосьці, хто вельмі любіць азіяцкую кухню. Ну, мы самі, бачыце, любім яе, таму што у нас ёсць соус. О, я толькі што сказала пра соус. Вось бачыце, гэта соус у нас, а гэта у чалавека, што да нас пераехаў. Вось гэта я разумею. Яшчэ магніцікі. Магнітик з какашкой. Найс. Шмат кветочек. Ще соус. І ще соус. О! Гэта ступка і пестик. Пестик. Ось гэтае гаўно ўсё адно тут стаіць. Не выкінули. 2 гады прайшло, і не выкінула. Так, паходзі з гэтым мы разабраліся. Давайте ось-ось. Мониторчик. Монитор, мой монитор. Найс. Вось гэта жыццё. Глядзіце. Вось, у нас теперь нейкая винда, 10, мабуть. Ці 8. Во. Найс, найс, найс. Добра, вяртаемся сюды. Не. Вяртаемся сюды. Ось, у нас мэбля нова з'явілася. Ой, круто. Кветочки. Ще? Так само повно узнагороди. Книжка. Ще книжка.
кніжка, да рэчы, пра фільм-мейкінг. О, некія паданні, мабыць. О, гэта ноутбук атрымліваецца. Так, гэта ноутбук. О, подушечка. Яшчэ подушечка. Найс. О, гэта гульня. Паходзі, гэта плоечка. У нас з'явіцца плойка. Зонтик. Парасонік. Яшчэ кніжачкі. Настолкі. Клас. О, так, классно. Треба полівати. О. Найс. Ну лепш, чым наш былы таксічны. Гэта адразу бачна. Яшчэ гульні. Ей. Ці будзе мінька? Не, ну гэта не мінька, але гэта хтонь з спадарства. У нас гэта не вучэбная трывога. У нас хтонь. Ага, гэта зямліца. Я зразумела. О, я не заўважыла, што тут яшчэ можна пакласці. Гэй. Супер. Тады можна гульню сюды схаваць. Не ўсе. І вось. Круто. Так, хтонь. Для хтоні мусіць быць месца. Ну, все нібито поставили. Найс. Так, гэта праўда. Гэта чалавек спіць на гэтай канапе. То бок, гэта пакойчык. Вось ноутбук. Ну вот, все. Теперь нам засталося... А мабыць, і не спіць. Ну, карацей. Вось яшчэ... Ой, колькі кветак, так утульненька.
А тепер, так би мовіць, плот-твіст для тих, хто не ведаў. Хто новы сусед? Гэта не сусед, а суседка. Потому что мы зараз раскладываем ейные мейкапы. Як бачыце, яна захапляецца гэтай тэмай. Вось мы падрыхтавалі палічкі для яе. Розныя, усялякія. Катсін. Так. Так, куди гэта прыстасаваць? Складана. Ага. Гэта сюды. Ой, ну гэта, канечне, раз'ёб. Дыванік гэта раз'ёб адразу. Так. І у нас застаўся вось пакой. Я яго спецыяльна пакінула напаследак. Хі-хіх, хі-хіх. Вось, карацей. У нашай гераіні не проста суседка. Гэта ейная дзяўчына. Да яе пераехала ейная дзяўчына. Вау, якая сукенка, клас. Ну так. Жыццё наладзілася, гэта праўда. Гэта бачна. Гэта цудоўна. Вось яшчэ сукеначка, божух, на які ў яе цудоўныя сукенкі. Ачмурэць. Какая она стылёвая. Вау. Ну яна. Капец. Ой, яшчэ. Для макіяжу штука. Ой, для крыцей мейкап кейс яе яшчэ ёсць. Ага, яна таксама музыку слухала.
Гэта... Ага. О. У нас будуць вонючки. Классно. Куды што пакласці цяпер? О, водичка. Дякую за водичку. Дякую. Куди б покласти? А, ми ще не все достали. О, заплечничок який. Ой, ну яка сукенка, матка боска. Ну, богиня, не иначе. А зараз покладу, гурня, не турбуйся. Ага. Так, это сюда. Готовое. Навошта і рація, конечно, цікаво. Так, одна сюди, а друга кому? Мені? Окей. Ага. І засталося придумати, куди заплечничок подіти. Куди він може йти? Куди його сюди приткнуть? Все место забило розным. Нібито сюди можна поставити, але тут уже нема куди. Кажу щиро. А, придумала.
Ні. Зараз. А, і воно туди ввогуле не йде. Зрозуміла. А сюди. Найс. Найс. Гэта правда. Заўсёды трэба мець рацыю. Так, что тут, так, а не тут? Тут, так, а не тут. Что тут не так? Ага. Вось гэтая штука не там. І гэта так. І пінцет не там. Що на месте теперь? Я забылася, што у меня гэтая шуфлядка ёсць. Що? Що? Тут готово все. Что тут не так? Ага. Это стоит не в том месте теперь. Каким ты месте хочешь стоять? А что там у меня? А! Укулеле моя. Моя. А. Сховалася. Нехай тут тако буде. Найс. І так, вось гэта штука, значыцца. Не на сваім месцы. Ясно. І куди можна сховати? Ну, я у Гвинт просто гулять не умею. Тому наўрад ці файны варыянт для мяне. Блін, куди вас запхнуть? Що, сюди? Найс! Найс, все, ми далі ради. Можна ганарыцца сабой. Перавезлі да сябе дзяўчыну нашай Амары.
Єй! Стало ще більше утульно. Адчуваецца бы дом. Ну, давайте глядзець. Зараз, па ходзе, будзе апошні ўзровень. То бок мы гэтую гульню зараз скончым. Мне здаецца, што гэта быў перадапошні. Гэта правда. Ну, у жыцці яно не так хутка, на жаль. Все, пройшло ще колькі 3 гады. Все, мы пераехалі, так, гэта апошні ўзровень. Мы пераехалі разам з маёй крашэсай у хату. Мы набылі сабе хату. Вось, і у нас цяпер да халеры пакояў, бачыце? Бачыце? Ну, пачнем давайте з першага паверху, і у нас цяпер два паверхі у хаце. Вялізная хата для нас абедзвюх. Гэта рана. Ось, цяпер можна. Ейны парасон, мой парасон. Во, а ніякіх абцасаў. Все цудоўна у нас. Коткі. Вось і мае сувеніры з розных мясцінак. Дзе мы яшчэ былі? У Індыі, мабыць. Тому што вось гэты слон, кедзікі, боцікі. Добра, гэта, напэўна, ідзе адразу сюды. О, вы паглядзіце, якая у нас ванная, капец. Дзе котка Барт? Дарэчы, так, дзе котка Барт? Ну, у нас у пакоі вісеў малюнак з коткай Бардам, то бок котка Барт не забытая, я думаю. Спадзяюся. Ну што, вось мы ўсё расклались тут. Всё, цудоўна. Ідзем
Давайте. О, вы просто паглядзіце на гэты. Гэта ўжо не кватэра, гэта ўжо хата. У нас хата на 2 паверхі. Гэта ўжо капец. Не абы што. Так, гэта ейная. Ейны мейкап. О! Найс. Ейныя касметыкі розныя. Гэта наша. Всякие баночки. О, гэта наша. Супраць болю ў спіне, таму што мы бабка. О, яшчэ тут месца ёсць, як цудоўна. Вось гэта мара, канечне, каб было шмат месца у прыбіральні, каб на ўсё хапала. Ух. Вось наша плоечка. Так, плоечка. Ага. Гэта таксама падаецца наша, вось гэта ейныя. Ага, вось тут дзе пізанская вежа. Іх. Яны яшчэ разам. Так. Так, і больш дрэва, менш пластику. Ну, карацей, багата. Багата жывуць. Круто, я вельмі за іх радую. Так, гэта мои лекі. Что я бабка з зламанай спиной, якая больше не может займацца сваімі спортамі. Это сюды. Вітаночки, гуляємо цудовну утульну гульню. Так, ми глядзім, ми разбираем рэчы дзвюх цудоўных паненак, якія пераехалі ў хату сваю мары. Наконт півапіцця, вось ужо півапіцця у нас скончылася. У нас было на пачатку стрыма. Это безалкагольнае, калі што. Мятнае безалкагольнае піва мне вельмі спадабалася, вельмі прыемнае. О, вось, дарэчы, вось гэта штука. Давайте я вам бліжэй покажу. Вось на паперачку, вось гэта, канешне, шык. Во, каб адразу папера была. О. Яшчэ і ванная. Так, гэта сюды. Найс. Яшчэ і маленечкае памяшканне на тое, каб на ўсялякія штукі. Гэта шыкос гаспадарства. Тут зайздрасць. О, так. Оливары. Непогано. А что за оливары? Рассказывай давай. Я больше по-людски, але не осуджаю.
вось, канешне, асаблівы. Ну, добра, насамрэч у працяглых стасунках незалежна ад таго, якога там гендера партнёр, што ўсё адно ты не хаваеш бы нібыта бомбу, прадметы гігіены, але кайфова, напэўна, жыць з жанчынай і то бок увогуле наконт гэтага не парышся, нават не думаеш пра гэта. Неяк зашмат усяго стаіць тут. Але, відаць, аніяк іначай не атрымаецца. Хоба. Найс. Так, што гэта такое? Ці гэта можна схаваць? Ну, выглядае як нешта, што можна схаваць. Цудоўна, я схаваю. Гэта можна схаваць? Гэта нейкія лекі. Лекі хаваем. Нормально. Мне здаецца, стало трошки лепш. Найс. Утульна топовая, лечу. А я могу праверыць, ці ўсё на сваім месцы ляжыць толькі ўжо пасля таго, як я распакуюся. Сэнс гульні ў тым, каб распакаваць усе рэчы. То бок, ну зараз тут скрыначак няма. Вось мы зараз ось гардеробная. Мы ходзім па пакоях у хаце і разбіраем рэчы. Давайте ось гэту маленькую прыбіральную. І нам трэба распакаваць усе рэчы. І ў працэсе мы даведваемся ось пра гісторыю персанажкі, галоўнай гераіні. Вось тут мы распакаваліся даволі хутка, мне падабаецца. Заспідранілі шпарка так. Добра, паехалі. У іх дзіцячы пакой. Так, ён, дарэчы, я вось трошкі лаханулася, трэба вось было ісці па гэтых стрэлачках, таму што дзіцячы... А, не, дзіцячы пакой не апошні, добра. Ён неяк мусіць быць апошні. Так, карацей, паненкі збіраюцца заводзіць дзіцятка. Але мы да дзіцячага пакоя вернемся напрыканцы, давайте па парадзе рухацца. О, якая кухня, слухайце. Так, карацей, наша цудоўная пані, я думаю, што яны ўжо ажаніліся. І цяпер вось прыехалі нарэшце ў хату іхнія мары і плануюць завесці дзіцятка. Вось, я думаю, што ў нас адбываецца. Карацей, гульня з 10 з 10, нічога не ведаю. Ну, мары. Просто жывуць цудоўнае жыццё. Не, гэта потым. О, глядзіце, здымачкі. Гэта, напэўна, яны недзе на адпачынку. Нашыя дзве цудоўныя пані. Бачыце? А тут па ходзе гульні.
ты калі распаковваеш прадметы, ну ты вось бачыш, чые яны. Вось мы на мінулым узроўні, вось калі распаковвалі новую суседку ці суседа, вось высветлілі, што гэта пані, таму што у яе ў скрынках былі вось касметыка, у яе быў там станік жаночы, вось так мы і высветлілі. Вельмі класна. Па рэчам, так, па рэчах. Ну, гэта сэнс гульні. Гульня распавядае гісторыю праз рэчы. О, слухайце, вось я бачу, што гэта, напэўна, наша сям'я і ейная сям'я. А не, альбо гэта сям'я, альбо гэта нашыя сябры, якія у ДНД гуляюць. Карацей, топчык. О, гэта магнітик. Тыгрыска. О, глядзіце, гэта здымачак з пасалункам. Я ўж забылася пра гэта. О. Я яе зламала. Руку я зламала. Тут кліп кідалі нядаўна. Хэтхампер кідаў кліп, як гэта адбылося. Вось тэхналогіі дайшлі да таго, што можна паглядзець, як я зламала руку. Так, гэта формачка для печыва. О, наша гераіня працягвае рабіць печыва. О. Всё, наша калекцыя сабраная. Так, гэта, напэўна, у дзіцячы пакой мусіць ісці, ці ў працоўны. Няхай пакуль у працоўным стаіць. У нас, глядзіце, у нас вось ёсць на першым паверсе прыбіральня, заля, кухня, сталовая, ядальня, потым спальня, гардэробная, ванная вось, якую мы ўжо склалі, і дзіцячы пакой. На ўсё хопіць месца. Топчык. Паехалі. Во, рука. Яшчэ і на стрыме было. Так. Што з узнагароду? Рука? Ой. О. Так, гэта сюды. Тых чалікаў я памятаю. Гэта не сюды, я кладу побач. О. Рысаварка. Ці што гэта такое? Не, няхай тут будзе. Гэта нашы кубачкі. Кава! Не! Фу! Не кажыце мне, што гэты гык на васелле нам падарыў. Сталкер кляты. Фу! Не. Я не ўсе каманды дазволіла боту. Бульбаед! Дзякуй вялікі за тое, што застаешся ў кацінай сям'і ўжо половы гады. Вялізны каточак! Дзякуй табе вялікі за тое, што варкочаш з намі на адной хвалі. Я нібыта на радыё працую.
Як Долонька заживае. Так, вось таму мы ў яе і гуляем, таму што яе можна гуляць адной рукой, і гэта ў мяне адпачывае збольшага. Вось Долонька зажывае. Вось я буду хутка, мабыць, на наступным тыдні, але я думаю, на пачатку яшчэ праз тыдзень зрабіць ужо рэнтген. Вось, і я не ведаю, насамрэч складана сказаць, ці яна зажыла, проста праз тое, што я вось нашу гэтую штуку, яна знерухомленая, і праз гэта яна трошкі атрафіравалася, і яна баліць нават калі я спрабую нешта рабіць, то бок мне яшчэ рэабілітавацца трэба будзе да таго, як я змагу нармальныя гульні гуляць. Ну, гэта таксама нармальная гульня, але гульні, якія трэба гуляць дзвюма рукамі, гэта адназначна не хутка будзе. Ну, карацей, яна нібыта ёй лепш, яна дакладна не баліць, калі ёй нічога не рабіць. Вось, таму нармальна. Вось калі яе паднапружваць, то яна будзе балець. Але я думаю, што ўсё будзе нармальна. Я спадзяюся. Дуже-дуже спадзяюся, што яна там зажывае сабе ціхенька. Калі яна дрэнна зажыла, то, канечне, я сама вінаватая, таму што, карацей, я толькі адзін тыдзень пабыла пахварэла на бальнічным, як мае быць. А потым я карацей, працую зараз адной рукой. І, трошкі часам дапамагаю сабе зусім трошачкі правай рукой. І, магчыма, ўсё можа пайсці не па правільным сцэнарыі, не па файным сцэнарыі праз гэта, але спадзяюся, што такога не будзе. Проста зараз на працы людзей не хапае, і мяне ніхто не ўгаворваў, але мне самой стала неяк няёмка. Што усім і так цяжка, тут яшчэ са сваёй рукой. Вось. Ну, я спадзяюся, што рэальна ўсё будзе файна. Я асцярожна гэтай рукой карыстаюся. Я і раблю некаторыя рэчы, у тым сэнсе, што, напрыклад, калі я умываюся і фарбуюся, вось я гэтай кавалкам клешні нешта раблю. Таму што зусім без правай рукі вельмі цяжка. Хаця я яшчэ вось месяц таму я б не падумала, што я так змагу левай рукой гуляць у гульні, а вось зараз у мяне ўжо даволі файна атрымліваецца. О, хі-хя. Срулька. О, нарэшце, падстаўка для ножоў. Вадзічка. Яшчэ вадзічка, ей. Совусы нашай пані. Ты таксама
Коцік з зламанай рукой абавязкова гэта ачуньвай. У тебе хаця б якая, правая, левая? Напэўна, калі біўся, то правая таксама. Якая частка ў цябе? Скажу яшчэ адну цікавую рэч, але не крыўдой зламаць руку жыць аднаму. Не, ну калі гэта твоя асноўная рука, то, канешне... Ну, слухай, прыйдзецца, ведаеш, калі б гэта быў лістапад, то, напэўна, было б не так крыўдна. Кшталту ты б ішоў да прасвятлення, як і ўсе гэта людзі ў інтэрнэтах намагаюцца, хто ў курсе лістападскіх чэлленджаў. Вось. А так не лістапад, нават трошкі крыўдны, я разумею. Грошай мне колькі прыйшлося аддаць? Шмат. Блін, тады... Вось калі вядучая, то гэта, праўда, гамон і спачуваю. Дужа спачуваю. Самая асноўная рука для гэтага не трэба. Ну, я ж не ведаю, як там у каго, якія перавагі хто аддае каму, якой рукі, якой руцэ. У кожнага па-свойму. Што там пашкоджана? Так, я зараз прагартаю, трошкі пагляджу. Добра. У мяне, карацей, зламаная... Вось, зараз пакажу. Вось гэтая частка рукі. Вось тут. Там можна на відосе, калі паглядзець, то можна заўважыць, што я менавіта гэтай часткай ляснула аб стол. І вось на гэты кавалачак рукі прыйшлося пашкоджанне. І гэта вельмі непрыемна. Напэўна, лепш, чым калі б у мяне быў нейкі палец зламаны, але дужа непрыемна. Ох ты, нічога сабе. Ага, дуэль працуе, ясна. Поінтаў няма, пакуль што. Я не дарабіла. О, пясна, гэта жах. Матка боска, гэта горш. Табе горш. Гэта не спаборніцтва, вядома, але табе неяк зусім не ок. Так, гэта не сюды, гэта ўстральнік нумар 2. Вось. Ну вось 100 з туалетнай паперы, гэта асабліва па-багацку. Гэта значыцца, што ўсё ў жыцці цудоўна, калі ёсць 100 з туалетнай паперы. Ну так. Да, ў прынцыпе, па-за каронай мець шмат туалетнай паперы, гэта цудоўна. Таму што ніколі не ведаеш, калі яна ў цябе скончыцца. Ну, добра, ты ведаеш, але гэта заўсёды неяк нечакана адбываецца. Таму
лепш просто мець шмат. Мне просто сябры ў сваёй хаце такую ось пірамідку муцяць з паперы. Я неяк убачыла, подумала, ну не халер сабе, адразу бачна. Там чалавек у айцішцы, вось гэта багацце. У нас прыгожыя талеркі з нашай пані, кабздец. Прыгажосць неймаверная. Ага. Не сюды. А, мусіць, напэўна, туды лепш. Ось. Ось. Цяперака цудоўна ўсё стаіць. Не. Срачка сапраўды нічога не пытаецца, і ўсё. Спадзяюся, хутка зажыве, пакуль... Вы з гэтымі Vampire Survivors? Няўжо настолькі файна? Во, арыгана, я цябе разумею. Я карацей, я той чалавек, які імкнецца назапашваць. Я не ведаю, наколькі... Напэўна, гэта нават... Я думаю, што для мяне гэта дрэнна, таму што я часам назапашваю ежу, і яна псуецца, і я вельмі праз гэта сумую, таму што калі ежа псуецца, яе трэба выкідаць, а выкідаць ежу это... Блін, ну якое выкідаць ежу? У мяне стрэс, калі я выкідаю ежу, таму такое. Я намагаюся не занадта назапашваць, і мне не дужа атрымліваецца. Мне зараз карацей спаганілася частка ежы, таму што вось што мяне вар'юе ў тым, што ў мяне рука зламаная, я не магу гатаваць сабе ежу. Я спрабавала, але ў мяне, ну, карацей, я не занадта спрытная, і гэты дэбаф занадта дэбафіць. Мне ўсё, у мяне з рук усё ляціць. Я некалькі раз сабе папэцкала адзенне, хатняе, не толькі хатняе. Карацей, я вырашыла, што ўсё, я не буду рызыкаваць, я не буду гатаваць. Я ўжо стамілася, потому што прыходзіцца заказваць ежу. Гэта, па-першае, не танна, а па-другое, ужо хачу нармальнай ежы, той, якую я сама сабе прыгатую. О, капец. І вось я назапашыла, я да чаго ішла, забылася. Я назапашыла сабе ежы, ну, прадуктаў, і некаторыя з іх сапсаваліся проста праз тое, што я не гатавала. І ўсё. І так прыкра, невыносна. Дарэчы, падумаю, сёння пакідаў кліп, які... Слухай, ну, я прасіла цябе не распаўсюджваць, але я ж табе потым сказала, стрым, напэўна, ці 2 таму, што я ўжо трошкі змірылася з гэтай сітуацыяй, таму што я ж усё адно паказала яго некалькім знаёмым, сябрам, таму што они запытваліся, што з рукой такая, ай, ўжо халера з ім. Самае, ну, не траўматычна, самае непрыемна, я паказала гэта на працы ўжо, гэта мне было супер сорамна паказваць гэта на працы, але я перажыла гэта, таму ўжо добра. Я вось думаю, калі я зусім гэта заб'ю, мабыць, і ў TikTok выкладу,
Пакуль не хачу, мабыць, потым выкладу. Але мне пакуль збольшага сорамна, чым весела. Аднойчы драбнакот перастаў есці, я пачала хвалявацца, вырашыла запісаць навету, потым знайшла вялікі мех корму, які ён прагрыз, харчаваўся там. Ну ён. У яго былі свае крыніцы харчавання. Так, напэўна, гэта мусіць ісці сюды. Круто, вось калі на кухні столькі палічак, гэта вельмі класна, таму што можна ўсё панатыкаць, каб яно не стаяла, не мазоліла вока. Круто. Вось усё мы схавалі амаль што. Мне падабаецца. Я задаволеная. Ну классно, глядите. Ці не цуд. Сковородку тут не сховали. Мабуть, не атрымаецца. Будзе стаять, значит, тут такая. Не. Всё, класс. Найс. Ще і гэта схавалі. Круто. Найс. Не, тут яе нельга зламаць. Можна натыкаць. Але мне здаецца, зламаць яе нельга. Так, Кітай я перанесу, я просто не ведаю, куды яшчэ. Мабыць, у працоўнае. Ага. Не ўсё схавалі, не ўсё. Яшчэ засталося. Ось, цяпер усё. Найс. Уф. Давайте у столовую. Кветочки. Цікаво, ці будуть у нас мінькі гэтым разам? Ці не будуть? Ось, ну, глядзіце, у нас новы рулбук з'явіўся, яго не было, а гэта значыцца, што наша пані дагэтуль гуляе у Dungeons and Dragons. Што файна, таму што наш таксічны былы паходзе нам не дазваляў. А мабыць, дазваляў. Просто я прыкую. Кактус як назовеш, не ведаю. А фэлак няхай будзе. О, куфлі.
Гэта на выпадак, калі арыгана ў госці які завітае. О, вось дзе мусіць быць кіты. Ще куфи. О. Мабуть, їх можна і сюди, до речі, поставити, ніж то я тупанула. А ні, це сюди, це сюди. О, це опрацовано. Ще книжечки. О, это для про детей книжка, ясно. Это иди сюда. Так, отсюда мы. Я на імгненні забулася. О, тут книжка про тяжарність. О, знову ноутбук. Напэўна, гэта мусіць пайсці сюды. Всё ж таки. Всё, круто. Мне падабаецца. Где музыка? Ага. Это на стол, напэўна. О, яшчэ ўзнагароды. Так, хвилинку. Палец суседи. Все, зачинила вакенца. Поглядим. Мабуть, не такое благое место. О, яшчэ один рулбук. Такі у нас ужо быў, здаецца. І гэта... О, яшчэ один. О, гэта скетчбук. Так, я ведаю, што гэта на стол. Просто пакуль што месца няма. Мабыць, я кніжкі і перакладу. Пакуль што не ведаю. Так, о, сурветкі. Тостер, ідзі сюды.
А дзе наша жонка працуе? У тым сэнсе ейны ноут, дзе мусіць быць? Мабыць, ён не для працы, просто для серыяльшчыкаў ці чаго-небудзь, але... Ну, вылічэнне, вылічэнне. Ну, няхай так будзе. Ось. Залю. Ой, який у нас пригожий двор. Гэта наш альбом. Плоечка. Олі. Цікаво стало, що там за гульня. Так, гэта Дес. Это гульня на яе. О. Так. Что тут робить чайник? Нет, тут розне. Тут на плойку. Штосьці, напэўна, на GameCube, вось гэта на Nintendo DS. Так. Гэта Wii. Вось гэта ад нашага GameCube. О, у нас два контроллера для Wii, мы гуляем разом. О. Это О. Ну, гэта не адразу у жыцці нашых паненак сталася. Не адразу іх было такое жыццё. О, клас. Хтонь. Зноў хтонь. Паходзе, гэта не месца для настолак, а месца для усялякіх кветкавых штук нашай крашэсы. Так, гэта гульня на Wii. Колькі у нас гэтых гульняў, матка боска. Яшчэ настолкі. Яшчэ гульні. А, нам трэба новая палічка, я лічу. Гэта капец. А.
А, не, нормально, вось нам палічка. Так, я не зразумела. Кантролеры ёсць, а дзе моя кансолька? Мабыць, яна тут будзе. Добра, давайте я пакуль раскладу. Ну, тут не ўсё, дакладна не ўсё. Як гэта ўсё раскласці? Вось дзе пытанне. Ну, добра. Ага. Не дам рады. Мгм. Ачмурэці гульняў. Капец. Ну, нібыта склалі. Ой, вадзічка, дзякуй вялікі, Кацін. Всё. Уф. Не ведаю, што з гэтым рабіць. Але з гэтым пакуль што разабраліся. Фуф. Паехалі далей. Што у нас у працоўным? Тут цікава будзе. Ідзіце, вось у нас некая персанажка магічная. Узнагарода. Яшчэ нашыя старыя падручнікі. І знову скетчбук. Так, гэта у нас... Нотаточки. О, наш старый ноут. У нас кветочки. Ще скетчбук. О, гэта штука для рукі. А які ў мяне колер вачэй? Дядзі. Не ведаю, бачна, не? Ну вось. Так, папера сюды,
Скетчбук сюди. Дайс! Мінька! Спадарства! Мінька на месцы. Хто хваляваўся? Кацін хвалявалася ці Арыгана? Наша Мінька з коцькай бардам на месцы. На месцы. Все, Арыгана, все нормально. Котка на месцы. Будем жить. Вось самое классное. Глядите, наша персонажка, яна малявала парфюшка, свою дзіцячую забаўку. Глядите, яна зрабіла кніжку про парфюшка. Вось бачыце, ёсць нават візітоўкі з парфюшком, і вось ейная кніжка про парфюшка. Во, асобнічкі, ейныя кніжкі. Дзіцячая про парфюшка. Можа быць і Петя. О, бачыце, ейныя скетчыкі парфючка. Я хвалююся за той руло туалетнай паперы, які трэці пераезд ідзе за гэтай дзяўчынай. Ёсць добра за здравенькім. Мабыць, яе просто нормально ўсё з фінансамі. Яна можа дазволіць сабе шмат туалетнай паперы. Глядзіце, вось, гэта афіша наша, гэта мы. Гэта наша кніжка. Класна ж. Круто-та! Амулет у выглядзе туалетнай паперы. Ну, не асуджаю, у кожнага сваё. Вось, наш дыплом. Які мы нікуды не хаваем. О, ашмурэнны планшет. Всё. Мы дажылі да поспеху. У гэтым жыцці у нас ёсць планшет. Нават, карацей, як гэта называецца? Ну, карацей, гэта супер круты планшет. Багацкі. Багацкі планшет. Для малявання. Во, курісу, вітанкі. Во, прыгажосць жа. Гэта круто. Ну так, я думаю, яна, ну гэта не толькі яна адзін твор стварыла, я думаю, яна проста працавала ілюстратаркай, і вось жонка з'явілася, і ўсё пайшло да гары, хаця насамрэч усё пайшло яшчэ да жонкі. Так, гэта мы хаваем, наш стары новут. Прыгажосць. Хе-хе. Дубка. О, компьютер. Давайте запустим. О, глядзіце. Які. Малюем? Малюем. О, тут ёсць здымачак з нашай жонкай. Так. Не ведаю, куды тут прыладзіць клавіатуру, каб яна была да месца.
короче, все, включаю знову. О, Дискорд! Дискордик! Все, гэта куріс. Канон. Укулеле. Ще скетчбук. Боже, наколькі всяго. Ще скетчбук. Уф. Наша укулеле. Так, так. Дзяўчына сапраўды відавочна шчаслівая, ўсё рэальна добра. Прыгажосць. Так, на гэтым паверсе мы ўсё скончылі. Паехалі так. Тут мы ўсё зрабілі гардэробнае наше. Наша з жонкай гардэробнае. Паехалі. Багацкія драўляныя гэты вешалкі, класна. О. Эй, а чаго? А, гэта мусіць, напэўна, ісці наверх. Іначай месца не будзе. Ага. Ясна. Ну, гардэробная, гэта, канечне, капец, круто. Это ж колькі можна сваіх класных адзенек раз'есіць. Ой, якія сукенкі, канечне, у яе. Просто... О, адвал усяго. У нашай гераіні самая прыгожая жонка. 100%. Всё. Що? Щось набагато. Ну так, згодна, що штось набагато.
У гэтай эканоміцы ўжо марыць пра сваю хату, гэта ўжо ого-го, якая мара. О, зноў бачыце? Весёлкавая хихик. О, скетчбук. Скетчбук, гэта нам сюды. Не, не сюды. Гардеробная. Мгм. Класна. Спартыўны станік, гэта я ухваляю. Так. Мгм. Ну. Ага. Так. Добре. Будь сюди. Ясно. О, заплечник. Круто. Заплечник, это класс. О, куди? Уже нема куди. А, ось сюди. Добре. О, чемодан, яны вандрують. Круто. М. Ох, колькі рэчаў. Всё. Фух. Добрый вечер. Прыкінь, наколькі... Ну, ёсць, я думаю, тыя, хто расфасоўвае ўсё па колерах. Так што гэтую гулю па-усялякаму можна гуляць, але я не з такіх. Я ўжо з гэтай рукой сваёй дастаткова задзяўблася, каб яшчэ і па колерах нешта сартыраваць. Мне ўжо хопіць. А, у нас яшчэ ёсць скрынка. Ага, гэта усялякія, спадзяюся, прыгожыя штукі. О! Ха-ха-ха. Так бы мовіць, пазналі, згодныя? Боже, я абажаю саунд-дызайн гэтай гульні, гэта проста неверагоднае ж нешта. Мне так падабаецца, што тут усё гучыць па-рознаму, і так сакавіта, так класна. О! О, у нас нават сейф, ё, не халер сабе мы.
Ну ми. Ну що, глядите, яка я пригожусь, ну. Так, так, так. Мне здаецца, што гэта ва ўсіх так. Ва ўсіх краінах я нават не ўяўляю, як можна па-іншаму выкарыстоўваць. Мне здаецца, ты становішся сапраўды дарослым, калі хтосьці табе дорыць цукеркі ў такой скрыначцы. І ўсё. У гэтым моманце ты становішся сапраўды дарослым, таму што ты разумееш, вось, надышоў час абзавесціся сваімі штукамі для таго, каб шыць. Так, гэта атрымліваецца бок. Хаця можам вось сюды паставіць, каб... О, кветочки. О, спирит. Хихех. Нотатничек был у жонки. Рука пакуль што яшчэ жывем. Я буду рабіць рэнтген праз тыдзень. Не, ну, іх трэба несці кудысьці, гэтых птушачак, птушанятак. Фуф, куды вы іх? Ну, напэўна, сюды ўжо. У нас коллекция яшчэ большая стала, ей. Так, грелочка, птушка маці. О, принтер. Принтер, ён нам сюди. О, ёсць дыск. Мне была відэакасета са спірытам. Ох. Это, конечно, классный мультик. О. О, это наша. Оп. О, мы разом займаемся йогой, вы поглядите. О. Ну зараз у мяне відзіка няма. На жаль.
Быў калісьці. Цяпер ужо няма. Яшчэ одно куранятка. О. Так. Гэта трэба сюды. Все, тут мы все расклали, найс. Чисти коврик даўжэй. Чаму абавязкова? О. Так, у меня есть ружовый плеер, дарэчы. Гэта не відзе, канешне, але таксама непагана. Ой. Вось наконт касет я і плеера. Ужо касетамі тады пахвалюся, таму што люблю я свае касеты. Не зусім відзік, але таксама непагана. Глядзіце. Рознае, всялякае. Но гэта не ўсе мае касеты. Вось лепшае, так бы мовіць. Так, так. Яна, дарэчы, гэта арыгінальная з тых часоў. Я яе карацей на барахолцы знайшла. Яна, зараз пагляджу, якога яна году. На касеце, напэўна, мусіць быць. Не. Дзесьці было напісана, якога яна году. Халера. Не, ну зараз у мяне CD-плеера няма. Мне быў, але я ж не дома жыву. О, паклону, блин, слухай, Кацін, калі б у мяне зараз была паклону. Вось гэта, ведаеш, мне вось не хапае для поўнага шчасця касеты паклону і касеты з Веркай Сярдзюшкай. Вось тады, канешне, ну алебарда ёсць, гэта праўда. Але касеты паклону не хапае. Вось яшчэ ёсць класная касета, якую я ўжо паказвала на стрымах. Зараз. Просто... Касета з Барбі. Ну там просто саундтрек з фільму. Але самае класнае, што касета ружовенькая. Яна ружовенькая. Вы бачыце гэта? Яна ружовенькая.
класная. І вадичку. Дякую за вадичку. Во, блін, вось у мяне была калісьці, ну, у нас дома, і касеты з сярдзюшкай, і з клонам, і вось я цяпер так шкадую, што іх няма, і я нават не ведаю, дзе яны падзеліся ў свой час. Ой. І, карацей, яшчэ адна касета. Вось, калі мае топ-3 касеты, гэта вось, напэўна, таксама ў топ-3, не таму, што яна нейкая... Ну, яна асаблівая проста таму, што я запісала яе сама. Карацей, гэта я сама зрабіла сабе касету з кіберпанкам. Вось таму што да Phantom Liberty у іх выйшаў плейліст з рэміксамі Tapes of Night City, але яны не зрабілі касету. Я вырашыла сабе зрабіць касету сама. Так бы мовіць, касета маёй мары па кіберпанку. То бок я спецыяльна набыла пустую касету, я сама ў фоташопе нарабіла аздобу, каб яна была вось... Як па каноне, каб усё было. Запарылася. Мне нават унутры ёсць, карацей. Так яна выглядае, калі яе раскласці. А ўнутры тут спіс. Ага. А дызайн вось гэтага спіса я злямзіла з вінілавых пласцінак. У нас вінілавыя пласцінкі дома ёсць. Ну, амаль што. Краш паказваў сваім калегам CD Projektу, ім спадабалася. Касета. Я магу вам нават даць паслухаць. Яна вось рэальна... А не, стоп. Стоп. Зараз ніякай касеты няма. Так. Гэта мусіць быць пачатак, напэўна, А. Зараз. Хихех. Старажытныя тэхналогіі, карацей. Сапраўды. Ну, пластинка Modern Talking, гэта, канешне, моцна. Што ў нас тут на адваротным баку? О, чуеце? Ну, штосьці набагата. Так, дзе тут дынамік? О! Вы чуеце? Так, крыцей. Сама сабе стварыла касету мару. Я не думаю, што яны зробяць касеты, таму што гэта не стылёва і не модна зараз. Гэта не настолькі папулярна, як вініл, але сама зрабіла, сама шчаслівая. Калі хтосьці любіць... Я ведаю, Курісу любіш кіберпанк. Калі ў цябе ёсць касетны плеер, я магу табе такую ж касету зрабіць. Усё вось гэта раздрукаваць. Таму што ў мяне, так бы мовіць, ужо падрыхтавана. Ці ты можаш сама сабе замовіць касету. О, ты можаш сама сабе замовіць, дарэчы, касету. Я магу табе адправіць арыгіналы вось гэтага укладышу. Ці зрабіць для цябе касету.
Тому що, ну, пришпільно ж. Все, хаваю кассету. Все, похвалилася. Вяртаемся до гульні. У нас застаўся апошні пакойчык, і гэта будзе канец гульні. І гэта дзіцячы пакойчык. Канешне, ёсць, вядома, ёсць. Ой, Валентин 6746. Вітанкі, вітаю ў каціным клубе. Вось, дарэчы, самае маё улюбёнае, самы улюбёны і давольна кранальны момант гэтай гульні, гэта тое, што гэта ўся тая ж забаўка наша дзіцячая з парсюшком, і цяпер яна у дзіцячым пакоі. Паглядзіце, нават тут ёсць ладка гэтыя забаўкі. Цяпер яна будзе у дзіцяці нашай гераіні. Гэта беларуская. Так, гэта беларуская. Я не магу сказаць, што моя беларуская мова выкшталцоная, але дакладна па-беларуску кажу. Будзе адукацыйны эфір. О, маленькая вопратка. Хі-хех. О, і тигриска тут таксама. О. Яна уже походе наша героиня, ці ейная жонка, яна цяжарная. О, можем побудаваць пірамідку. Колькі ўсяго, капец. Насамрэч выглядае так, нібыта дзіця альбо хутка нарадзіцца, альбо ўжо. А што за песня? Так, зараз будзе рэйдж. Правильно, Беларусь. Без сі і вось гэта. Вось чатик адразу патлумачыў. О, гэта наш парсючок, наш персонажик. О. Не, напэўна, лепш вось жоўтая на блакітным кантрасціруюць, і вось так нават. Класна. Не, вось гэта сюды. Ага. Боже, наколькі ўсяго. Файна, што ў мяне няма дзяцей. Ну, а калі адказваць на пытанне, то так, я з Беларусі. Ну, зараз я не ў Беларусі, але я з Беларусі. Не, сапраўды можна пірамідку будаваць па ходзе. Так, яшчэ. Ага. Працуем над гэтым, гульня.
Давай, калі гульня скончыць граць гэту прайграваць музыку, я уключу гэту песню, окей? Уф. Так, гэта мы хаваем, напэўна, у шуфлядку. Вось вопратку таксама лепш туды жа. Оп, всё. Як зайшло цудоўна ўсё. Класна. Уф. Кінула гераіня гота басіста, якое жыццё пачалося. Гэта праўда. Я цалкам згодная. Так. Бачу песню, уключаю песню. Як я ставлюся до війни? Погано. Війна – це плохо. Плохо. Дренна. Пожухна. Війна дренна. Росія, Путін, Путін хуйло. Як ще можна ставитися? Гульню верни, да я вернула гульню. Так, пірамідка. Пірамідка. Так, о, гэта таксама трэба ўнутр ставіць. Я зразумела. Я зразумела. Ага. Ну. Мы тут базаваныя людзі. О, трусик. О. Знову гульня розпочала саундтрек. Я зрозуміла. Гэта сюди. Гэта сюди. Сюди. Песня класная, класная, мне сподобалася. Дякую вялікі за рекомендацію. Ля. Ага.
Так, добра. Засталося вось гэта. Недзе прамасціць. Гэта не сюды. Ага, ну, зараз толькі дабіць засталося. Давайте я верну музыку. Зараз выключу Spotify. Геаграфію добра ці ведаю? Ну, сусветную? Мабыць, я не ведаю. Я яе ведаю, напэўна, нармальна, на ўзроўні звычайнага чалавека. Калі глядзець на геаграфію чагосьці больш канкрэтнага, напрыклад, геаграфію Украіны, я не ведаю. Так. Ага. Правильное место. Спадзяюся, что правильное. Ага. Гэта падваконне. Не. Так. Так. Ну, напэўна, лепш, чым амерыканцы ў тик-току, прынамсі, так. О, на месцы, на месцы. Дзе мусіць ляжаць гэтая штука цяпер? Мы вылікаваліся, і гэта проста цяпер ляжыць. Бачыце, як памятка? Бачыце? Гэта цяпер проста памятка. О. Гэта так мило. Ну так, я, напрыклад, я не ведаю, дзе, які там штат знаходзіцца, гэта правда. Так, ага. Карацей, толькі можна запусціць Wii. Все астатняе схаванае. Найс. Ну што, робім здымачак на памяць? О, можна зрабіць полароидны здымак. О. Класна. О. Ну что? Шмат месца і яшчэ дворык. Мы цяпер можам завесці хатнюю жывёлінку. Давайте глядзець. Зараз расслабьтеся. Зараз будзе вялікі рэкап. Шчанюка ці коціка. Всё. Чым мы займаліся апошнюю гадзіну? Ці нават больш за гадзіну. Ну, затое паглядзіце, як класна ўсё на месцы кладзецца. Ну.
Мені здається, яно вже справді дитя. Блін. TikTok знову каже, що, ну блін, ви не зараз не в ефірі, увядите капшу. Я чим, по-твоєму, займаюся, холера ти дурная? Ля. Ён реально як токсичний гик, каратей. Ага, репара. Тільки репара не гэта робить. Бачите, як все класно розкладається, ну. У житті, конечно, это можно замаяться. Ну так. Так, так. Атрымліваецца, што для коціка. Капец, нават рыкап такі працяглы, і гэта яшчэ паскорана. Ну, мы ўжо амаль. Ну, мені здається,
больш за ўсё кухня складаная, таму што вельмі шмат шуфлядак і ўсяго астатняга. Што, гатовыя да канца? The moving truck pulls up, there's a knock on the door. Now all your stuff is here, in boxes on the floor. You open up a box, there is so much to do. I open up my heart, this is now a home for two. Houseplant brightens up the dreary windowsill. Так, так. Your blanket keeps us warm in the evening chill. We pull your favorite mug out of the packing foam. Stick magnets on the fridge and we make the І тут зараз вельмі міла утульная песня пра каханне між паненкамі нашымі. put our photo О. on the shelf. I smile to myself. You cut the tape with my Stanley knife and we Так, я думаю, што гэта хата, дзе яны будуць жыць шчасліва. О. Ляціце, кураняткі. Slowly our things combine. Your favorite stuffed toy right next to mine. Our prized possessions in a prime location on the bedroom shelf. I smile to myself. You cut the tape with my Stanley knife and we unpack our life. We unpack our life. I smile to myself. You cut the tape with my Stanley knife and we unpack our life. We unpack our life. We unpack our life. О. І цяпер галоўнае. Яны! Яны! О. Ех. Ой. Вітанкі, вось класную гульню прайшлі. Гэта не першы раз я яе праходжу, але яна такая, утульная, не магу. Вось, а рука яшчэ, вось, пакуль што. Всё. Вось мы і прайшлі з вамі анпэкінг. Капец. Ой, насамрэч, ну, я кажу, гэта ўжо не першы раз я яе праходжу. Я ўвогуле праходзіла яе цалкам з усімі ачыўкамі, проста ўжо забылася за ўвесь гэты час, таму што яе на рэлізе праходзіла яшчэ, ўжо позна. Вось, і... Блін, яна такая ж класная, такая ж файная. Вельмі вам раю. Я разумею, што вы ўжо сюжэт паглядзелі, але калі вам хочацца пашыліць і вас супакойвае вось такое арганізацыя ўсяго, рэальна супер класная гульня, вельмі утульная. Яшчэ насамрэч вы не бачылі ўсяго кантэнта, таму што ў гэтай гульні, я ўжо казала, ёсць стікеры, яны выконваюць ролю ачывак, то бок
іх можна атрымліваць за пэўны дзень, якія вы робіце ў гульні, і я не ўсе з іх паказвала, далёка не ўсе, таму у вас ёсць магчымасць, нават калі вы будете самі праходзіць, знайсці яшчэ шмат цікавага, новага, вось, пазнаходзіць усе розныя сакрэцікі. Вось, калі вам захочацца, вядома. Вось. А гуля, канечне, 10 з 10, я яе абажаю, яна супер класная. Так, шкілет гэта тостер у ваннай. Тут усе правільна. Вось тостер у ваннай, ну, добра, некаторыя з гэтых сакрэцікаў я вам паказала, насамрэч. То бок, нешта вы бачылі, але вы бачылі не ўсё. Таму, магчыма, яшчэ цікавостачкі для вас будуць, калі вы захочаце пагуляць. О, дзякуй. Вось, ну што, я зараз толькі на гадзіннік паглядзела. Не халеры, я засядзелася з вамі, ужо ўсё, ужо ноч, ужо капец. Я неяк не планавала, колькі зараз? 5 гадзін ідзе, 6 гадзін ідзе стрым. Ну, гульня сапраўды класная. Я дуже раю, ва ўсякім выпадку, нават калі вы самі не будете ўжо гуляць у яе, то я вам дуже раю, калі вось у вас ёсць знаёмыя, якія не ведаюць ва што пагуляць, то без праблем райце, вельмі класная. Так, вельмі класная гульня на тое, каб пачыліць вечарочкам. І так, яна ёсць на мабілках, ужо сказалі, ёсць, яна ёсць на свічы, яна ёсць вось у Стіме. Ну, вядома, у Стіме танней за ўсё. Міў. Так, ну, сапраўды, з вамі час ляціць заўсёды. На стрымах час проста неверагодна хутка ляціць, я не паспяваю заўсёды заўважыць. Ой, ну, думаю, што можна лічыць, што гэты стрым у нас атрымаўся. А, боже, на нас жа ёсць музыка на фоне. Вось, і варта ўжо ісці, таму што ўжо першая гадзіна ў Беларусі, не толькі ў Беларусі, але, мне здаецца, ва ўкраіне таксама першая гадзіна. У мяне пакуль што толькі апоўначы, але гэтаксама ўсё адно даволі позна, таму што я прачнулася а 6:00, таму і мне таксама ўжо варта ісці спунькаць. Блін, ну насамрэч, вельмі дзякую вам вялікі за гэтую кампанію. Мне было вельмі класна пагуляць у вас штосьці. Я абсалютна зараз шчаслівы чалавек, у мяне быў файны стрым, мы файна пабавілі час з гледачамі, і я яшчэ пагуляла. Проста, пра што яшчэ можна марыць? Добра, ёсць і пра што марыць, но гэта, канечне, было цудоўна. Дзякуй усім вялікі за гэты утульны, неверагодна класны стрым. Вельмі удзячная вам за тое, што вы прыйшлі. Гэта было класна. Давайте я пагляджу, хто зараз з нашых стрымераў яшчэ не спіць, мабыць. І мы зарэйдзем. Давайте развітаюся з тиктокаўскімі. Тиктокаўскія пакуль. Курняў. Уходим с тиктоку. Все. І цяпер рейд. Мабыць, хтось ёсць шагрэль. Так, значыцца так. У нас ёсць малаточак і шаграэль. І глядзяш на то, ёсць яшчэ крывічанка. Ці можна яе рэйдзіць? Ці можна рэйдзіць крывічанку? Блін, і мне здаецца, яна была супраць неяк. Таму мне неяк няёмка яе зараз будзе рэйдзіць. Напэўна, давайте зарэйдзім малаточку. Малаточка зараз адзін глядач. Непарадак, а гуляе ён у легендарную культавую машынарыю. Таму давайте завітаем да малаточка. А то што гэта такое, сядзець адзін уначы. Пагналі.
У яго такі аверлей знову прыгожы. Бяжым да малаточка. Ўсё, дабранач вам, мае даражэнькія, салодзенькіх вам сненняў і пакулькі. Забыўшись на жах, заклёны стварае, каб стаў лёс людскі хоць крыху мягчэй.